Так, я вернулася. Прабачце. Карацей, што адбылося? Я хацела закрыць гульню і націснула Alt F4, але ў мяне было актыўнае вакно стрымлапсу і ў выніку вырубіўся стрымлапс. Блін, ну вось такое у мяне адбылося на стрыме ўпершыню. Жах, які крынж. Ну, добра. Добра, што гэта не нейкая неверагодная тэхнічная праблема, з якой немагчыма даць рады. Гэта проста я ціснула не туды. Всё нормально. Я вернулася. Все зараз знікнуць. О, дякую, дякую. Могильщик, давай пороблю растяжечку лапкой, покуль гульня запускается. Ой. Уф. Так вось, наконт другой гульні. Яна мне дуже падабаецца, не глядзячы на тое, што першая, канешне, у сэрцайку. Вось, і яна, мне здаецца, супер недооцененая. Так, поклопотимся. Яна реально супер недооцененая, і я думаю, што для вялікай колькасці людзей яна проста не тое, чаго шмат хто чакаў, таму што, я думаю, людзі чакалі працягу гісторыі менавіта Макс ці нешта такое, атрымалі цалкам новую гісторыю, і спадабалася гэта не ўсім. Вось. Але мне яна дуже падабаецца, і насамрэч яна мне падабаецца тым, што яна даследуе вельмі цікавы троп, які насамрэч не так часта сустракаецца у медыа. Вось, зараз стала лепш, хаця б гульню чуваць. Вось, карацей, троп гэты пра тое, што галоўны герой, то бок, ну, пратаганіст, за якога мы гуляем, гэта не галоўны герой гісторыі у цалым. То бок, ну, калі хто гуляў, хто не гуляў, гэта не зусім будзе спойлер. Карацей, тру герой вось з моцай, гэта не той, за каго мы гуляем. Гэта, ну, кшталту мы гуляем за сайдкіка, то бок кшталту мы гуляем за памочніка супергероя гэтага кшталту. І гэта круто, таму што мы можам паглядзець абсалютна іншымі вачыма на тое, ну вось на знову ж гісторыю пра падлетка з супермоцай. Чаго? Котка хоча прыйсці? Ты хочаш даць ёй магчымасць? Добра, Краш вырашыў даць магчымасць, каб прыйшла да мяне котка, дзякуй. Дык вось, менавіта таму мне падабаецца гэтая частка вельмі. Ну ён упаў не таму, што сетка, карацей, я проста ціснула не туды. Гэта вельмі смешна, таму што такое, напэўна, у мяне адбылося ўпершыню, што я сапраўды, карацей, я націснула Alt F4, думаючы, што я зараз закрыю гульню, якая падвісла. А закрыла я Streamlabs. Капздец! Ну, ёсць такое. Блін, у мяне стрымы яны падалі па іншых прычынах. Нават неяк няёмка, што па такой прычыне. Так, блін. Вось, бачыце, тут напісана рэстарт, а тут старт. Вось, то бок мы дакладна мусім пачынаць з другога эпізоду. Всё. Тое, што было дагэтуль, гэта мы так трэніліся, успаміналі кіраванне.
Так, ну гэта дакладна ў мяне не звязана ні з чым іншым. Тут я дакладна націснула не туды. Тут аніякіх тэорыі можна не будаваць. Тут я лаханулася. Дакладна, сама. Всё, па папярэдніх серыях. Не было ў папярэднім эпізодзе. І, здаецца, у арыгінале было. Добра. Всё. І, здаецца, у арыгінале яно вось кшталту паведамленні проста з'яўляліся і ўсё, а тут вось гэтая анімацыя з'явілася. Дзе яны нібыта пішуць адно адной, гэта прышпільна. Ось. Так, тут, вядома, тут мы не ўсё зрабілі, але вось цяпер я магу вам паказаць, калі я магу. А, ну так, я ўжо не магу паказаць, але ў мяне дакладна усе ачыўкі тут сабраныя. Вам прыйдзецца паверыць. Давайте.
I always like my bed to be neat and tidy. Так само толькі Before the Storm. І табе як? Вітанкі. Я магу зразумець, таму што яна выйшла вось бліжэйшая, так бы мовіць, храналагічна да арыгіналу. Вось. І яна пра персанажаў арыгіналу, то бок пра Хлою і Рэйчел, то бок там зразумела цікавасць. На дзіва добра, улічваючы, якое гаўно звычайна лепіць, калі перадаюць гульні іншым студыям. Перадаюць гульні. Ну, яна, я скажу, вось шчыра, мне Before the Storm не занадта спадабалася. Ну, кшталту яна файная. Вось, але я не магу сказаць, што яна крутая. Вось, яна мне трошкі надакучала дзесьці ў сярэдзіне, таму што, нягледзячы... Мне карацей, вось, ведаеце, мне не спадабалася, напэўна, знаёміцца з Рэйчел. Нягледзячы на тое, што, вядома, яна як персанаж выклікае цікавасць, але мне здаецца, што пакуль мы яе не ведалі, яна падавалася больш класнай, таму што мы маглі праекаваць на ейны вобраз ўсё, што мы думаем пра крутых людзей. Мы вось у гульні пра яе даведваемся чыста вось нейкія ўрыўкі інфармацыі, і праз гэта мы можам дапісаць ейны вобраз, дапрыдумляць, і яна будзе для кожнага з нас супер класнай і крутой. І мне не спадабалася, што мы яе вось бачым рэальнай, і трошкі яна сапраўды крутая, але ўжо не той эфект гэта стварае. Вось. І яшчэ мне не спадабалася тое, што ў гульні можна наладзіць стасункі з отчымам Хлоі, і гэта не будзе мець аніякага эфекту, таму што тут яны сруцца. Ну, кшталту, гэта нібыта бессэнсоўна. Файна, што мы даследавалі ейную гісторыю, файна, што вось мы абсмакталі ейную траўму, гэта вельмі класна, там усё з пастановкай файна, але прыкра, што ты ведаеш, што вось гэта тое, што ты зрабіў, яно ніяк не паўплывае на тое, што будзе далей. Гэта трошкі такое сабе, асабліва калі гэта гульня, дзе заўсёды кажуць, што вось, ну, тут усе твае ўчынкі маюць сэнс, гэта адаб'ецца потым, ну, карацей, такое. Мне гэта дужа не спадабалася. Хлоя прышпільная суперсіла. Якая у Хлоі суперсіла? Мне здаецца, вось тое, што яна можа размаўляць з людзьмі і, карацей, муціць рэп-батл супраць усіх. Гэта ж не суперсіла. І мне падабаецца вось тое, што яе суперсілы няма. Наколькі я зразумела, у Рэйчел была моц. Не, ну давайте пераўключым. Музыка скончылася, я знову хачу музыку. Вось цяпер, напэўна, варта ўключыць рэжым стрымера. Тут мусіць быць ужо у новай версіі. Ты-ты-ты. Не. І тут няма. Game settings. Ідзе. Добра. Ну не, дык не. That's the only tourist picture I let them take of me at the space. That was a good hockey game and a great fight. Man, Kristen and Fernando were so drunk hanging on the Fremont Troll. Ну, давайте зробім селфачок. Warren is blowing up my inbox now. As long as he helps me figure this out. Ну, размаўляць з людзьмі складана, але я б, напэўна, не разглядала гэта як суперсілу, таму што мне здаецца, не цікава ідэя, што ў Хлоі ёсць таксама суперсіла. О, камера. Што робім? Take your power seriously. Добра. Мы ідзем далей.
Ага, гэта ўсё, што нам Okay, трэба, Max, каб let's hit мыцца. the showers now. Нам трэба паліць раслінку паліць трэба. Вось раслінка. Нам яе трэба паліць, іначе яна зачахне. Drink up. I can bring you back. А дарэчы, хлопец з Before the Storm яшчэ больш нуды з-за таго, што ў першай частцы. Гэта які хлопец? Там быў хлопец? Сур'ёзнае пытанне. Good morning, clothes. I hope you slept well. Лол, я не Now, shall it памятаю. be my Gucci shirt with the Vuitton jacket? Што у нас з раскладам? Mrs. Так, Horta is трэба still не out sick. паласмочыць. Так, нагадваю I сабе, heard не somebody say she паласмочыць. has severe depression. Poor thing. О, люстэрка. А што з люстэркай? Whoa. Hello, zombie face. This is what happens when you research quantum physics all night. Morgan, seriously, do not forget I need those papers before tonight. Like now. Вітанькі, Thanks, нібы. Sherry. Yeah, of course, Victoria. I'll get the tests and papers to you this afternoon. I am so on it. Consider it done. Так, о, Ow! ми можемо її попередити знову. Alyssa, can you stand over there? Okay, Max, if that makes you happy. Wow, now that was close. Thank you, Max. Ходім далі. Добре, а що тут по здимках? Добре, рано. Рано думать. Давайте погутарим з Кейт. Hey, Kate. How are you doing? I'm here. Thanks again for standing up for me yesterday. I needed that. Anytime. That guy has issues. Doesn't everybody here? By the way, Max, do you still have my copy of the October Country? Oh, yes, of course. It's great so far. I didn't realize Bradbury was such a poet. Can you please bring it back to my room this morning? I just need to take some notes for class. Absolutely. I'll bring it by later. Ну, я не завжди у тематичному прикіді. Хотілося б мені сказати, що так, але... Ну, у моїй шафі вольнага месца не дуже шмат. Гэта праўда. Я вось хацела гэты парык, дарэчы, прадасці ўжо, напэўна, апошнія паўгады, а вось спатрэбіўся. Капздец, як выкідаць рэчы? The last time I got a flu shot, I got the flu. Fuck you. Ты анты... гэта... супраць вакцынацыі? Fuck you. Не, вакцынацыя гэта файна. I'm good to flow. Thanks. Всё. Пагнали. Зараз будзе кат-сцэначка. Ну, канешне, любіць прыкідзікі гэта вельмі такая сабе справа. Падчас эміграцыі мне б мець паменш рэчаў, але вось трэба ж, можна затое сабраць з таго, What's што up, ёсць нейкі лук. That's it? That video of you clubbing didn't look like homework. Victoria, that wasn't me. Oh my god, right. Don't be shy. I think it's awesome you set a tongue record on video. You're going to be sorry someday.
Oh, boo-hoo. I'm sorry you're a viral slut. I'm sure she had fun. Looks like it. I know Nathan hooked her up. And you know he has the good shit. Preach it, sister. Yuck, I still have goddamn paint all over my face. Good thing my faithful minions took their sweet time bringing me a towel. У той же шафі. Ось вона там. We ran all the way. Give it a rest, Taylor. Зараз покажу. Добре. Ось він. Тая самая шафа, дзе ўсё схаванае. Яна хацелася б мне, каб яна была бытардзіс, і там было больш яшчэ месца, але, на жаль, месца там не так шмат, і прыходзіцца ўсё трымаць. Там, насамрэч, дужа вялікі срач. Праз колькасць рэчай. Але такі шлях. Now I know if I'm in an accident, I won't rely on you or Courtney. Галоўнае, for што help. ў гэтым You страчы can hang out магу with Kate or Max. з 90% верагоднасцю знайсці рэчы патрэбныя. She's a weirdo with that dumb camera. I hate that I'm so quirky crap. Anyway, let's leave the link to Kate's video so everybody gets a chance to see her in action. You are such an evil biatch. I love it. Біач. Боже, ну так ужо 10 гадоў не кажуць. Просто гульня адчуй сябе старой. Чакайце. Прабачце, што зноў падчас кат-сцэны. Тут жа можна паглядзець 10. Добра. У яе дзённіку, напэўна, можна паглядзець, які зараз год, бо я ўжо забылася, які там год, 18, 13. Я памылялася, то бок 2013 і ёй 18. Ведаеце, гэта так дзіўна, проста я не гуляла гэту гульню на рэлізе. І я была ўжо трошкі старэйшая за Макс на момант, калі я гуляла, але ў 2013 годзе мне было 19. Мы, то бок, з ёй амаль што аднагодкі. І значыцца, што ёй у наступнай гульні, вось, я не думаю, што гэта спойлер, пра гэта ўжо усе сказалі, што наступная гульня ў серыі Life is Strange будзе пра Макс, і то бок ужо будзе 30-нік, абздзец. Ну гэта проста дзіўна, ведаеце, я, напэўна, зараз гуляючы яе, проста дзіўна рэфлексаваць на гэта ўсё, таму што я была прыкладна таго самага ўзросту, што і Макс у 2013 годзе. Так дзіўна. Я пра гэта нават не задумвалася ніколі. I better get dressed and go give back Kate's book. Кшталту прымушае задумацца, ну, мяне, а дзе я была ў 2013 годзе, што я рабіла, якой была я. Я у верасні 13 года я ўжо была на другім курсе універа. Яна вось на першым курсе Блэквелла. Я вось калі збіралася, я думала пра тое, што яна мяне трошкі падбешвае, ну, у сэнсе Макс. А потым я ўспомніла, што я прыкладна такой жа была ў тым сэнсе, што я ўся такая, не такая, як усе. The marks of Satan. Всё, я сцерала. Тут было напісана, што усялякія жгудзяцца, карацей, было напісана. О! Нейтан прыйшоў, усё абасраў. This is not why I came to Blackwell.
and I still have to clean all this crap up after I find Kate's book. Oh shit. Nathan's revenge. Even Chloe told me not to go to the principal. Man, О. this could almost be Ew. art if it wasn't so fucking sick and disturbed. До рэчы, калі я вось зараз прапусціла, калі толькі прачнуцца і паглядзець вось туды, ну вось за гэты вось вугал, то можна убачыць Уоррена, які за намі сочыць. Трошкі крыпі. And nothing here. Of course she just spilled soda on Kate's book. I better fix this fast. Kate needs the book and I don't want to add to her list of problems. Be Добра, gone, што- foul soft drink. Добра, што мы можам гэта прадухіліць. Aha, you sneaky book. You're mine. Всё. Now I have to wonder if any of these films are based on a true story. А, яна узяла усялякія фільмы пра падарожжа ў часе глядзець. Ну, гітары ў мяне няма, каб я зараз магла яе дастаць, і вы ўсе чмурэлі. Калісьці ў мяне была укулеле, але я так і не навучылася на ёй граць, і я яе прадала. Я гуляла ў арыгінал, на пачатку стрыма, потым ён адваліўся. Вось, розніца ёсць. Вось, трошкі больш хайрэзна і трошкі менш у атмасферы. Ну, яна насамрэч супер нязначная. Кшталту сэнс перавыдання ў тым, каб можна было гуляць на кансолях новага абкалення. Вось, напэўна, у гэтым сэнс. Я набыла проста таму, што яно ішло адразу ў паке з True Colors. Я падумала, ну ўжо халера з ім, я куплю. А, так, плюс мне яшчэ папрацца трэба было, таму... Вось, я сабе так апраўданне знайшла. Але сэнсу купляць гэту версію не дужа. Кшталту першая, ну, арыгінал не так пагана выглядае, як, ну, кшталту, каб гуляць у перавыданні. Ну, кшталту, вось тут ёсць фізіка валасоў. Я, кшталту, люблю графончык, таму вось я гляджу на фізіку валасоў, і мне больш трошкі прышпільна. Але, ну, гэта не крытычна. Рэальна супер не крытычна. Трошкі, ну, тэкстуркі лепш. Ну, рэальна... Гэта ўсё дробязі. Maybe I'll just put on a shirt and jeans. Hey, Einstein had the same exact suit for every day of the week. And he couldn't even rewind time. Вось яе топавы аўтфіт, Now I can finally take пад this to які Kate before рабіла night, закос. as if I have to worry about being late anymore. I do have all the time in the world now. Вось. Uh-oh. I wonder if I'll ever wear a watch again. Вось тут яшчэ можна было дагэтуль паглядзець, што нам маці перадала печыва. Вось, а Нейтан спіздзіў печыва. І ці не, ці гэта потым Вікторыя зробіць. Добра. Магчыма, я блытаю. Так, о, прыватны нумар, гэта Нейтан. Трымай свой рот закрытым.
наконт усяго. Трымай хлебарэзку зачынены. Іначай я прыйду па твою сраку. Я ведаю, дзе ты спіш. Ты каля ласка. На здароўечка. Oh shit. Now I'm getting anonymous threats? It never ends. This has to be from Мне Nathan. здаецца, проста ў арыгінале But it вось could be anybody. у сцэнах трошки больш I better be цёплае doubly асвятленне, то careful бок, around напрыклад, here, or I could be in serious як у мяне danger. зараз If I'm цёплае not святло. already. І тут я больш падобна у рэмайстары вось такое асвятленне. Стало такое. О, дарэчы, на Call Tell Me Why я купіла яе, але не прайшла. Напэўна, нават не купіла яе. Я, напэўна, яшчэ 2 гады таму яе забрала, таму што яе раздавалі таксама падчас Pride Month, вось месяцу гонару, і котка не прыйшла. І я яе таксама бясплатна забрала і не прайшла. Але яна ў мяне вось пажыццёва ў спісе на пагуляць потым. Ужо можна лічыць. Так, вы чуеце, я краш размаўляю? Просто вось мне зараз адчыненыя дзверы. Калі чуеце, то я, напэўна, яе зачыню, каб не перашкаджала. Chloe is so determined to find you, Rachel. Вось трэба пагуляць, Каць. Гэта Брук. Hey, Brooke. Oh, hi, Max. You look distracted. Everything cool? I was riveted by that weird snow flurry yesterday. I can't tell if you're being serious or not. Since I'm a science noob, I was wondering if you could explain it. I'm serious. Even meteorologists can't explain that snow. I bet Warren can. Did you talk to him yet? No, not at all. He's my friend, not my mother. True. And Warren really loves to talk meteorology with me, since I'm one of the few who can talk back. Talk to you later, Max. Яна да нас агрэсіўна трохі ставіцца, таму што Макс падабаецца Уоррену, а Уоррен падабаецца ёй. Ну, Брук. Яна хоча з ім замуціць. Дарэчы, я не памятаю, што мы там высветлілі, з кім мы муцім, з Уорренам ці з Хлояй. Чат, што мы думаем? Мы муцім з Хлояй ці з хлопчыкам? Уорренам. Мне здаецца, я ў сваім звычайным праходжанні муціла з Уорренам. Зараз я, напэўна, бы не стала. Вядома, з Хлояй. Напэўна, зараз я б з ім не стала муціць, бо нейкі ён дзіўны. Kate, you in there? Yes, I'm here. Come in, Max. Ось тут одна суцільна депресія. That's a lot of tears. She's going to go through boxes. Kate really has a doting father. О. Или трусик. Вы скажите, калі краша стане чутно, я зачыню дзверы, каб стала менш чутно. Я спадзяюся, што прыйдзе котка, але насамрэч She не left out дужа. Amnation. Kate is all alone dealing with this video bullshit. I hope her mother doesn't disown her. Так, у мяне ёсць усе фоткі. Не трэба, магчыма, ён зараз на працы, таму яго не варта чуць. Сакрэтныя штукі. Вось. Я магу, анібыль, скінуць табе мой гайд. Як знайсці ўсе фоткі. Вось, але ён на расейскай. Калі ты гатовы, то, можа, магу скінуць. У мяне вось паэпізодна
ўсё ёсць. Я менавіта для гэтага купляла гэтую гульню, каб зрабіць гайд на ўсё. Kate used to play the violin every morning. She stopped last week. Яна ў дэпрэсіі. Жэсць. Нават не жарт. Ну, можа. Kate even makes notes in her Bible. My parents never once took me to church. I had nothing to rebel against. I don't know what to believe. Damn, it's the all-American zombie family. Капец. Ну и семья. It's way too emo in here. Kate isn't that gloomy. Kate's room is usually immaculate. For her, this must be a pigsty. Ну, насамрэч, такую сюжэтна насычаную гульню не мае сэнсу сапраўды перапраходзіць. Перапраходзіць менш, ну, часцей, чым раз гадоў 5-10. Гэта чыста прайсці аднойчы і пакуль не забудзеш дэталі. This must be Kate's H.R. Geiger period. Poor Kate. She doesn't look good. That is the cutest bunny ever. I bet Kate is a good mommy. Hey, Kate. I brought your book. Max, why did you step in between David and me yesterday? А, мы яе абаранілі перад Дэвідам. I hate bullies. David Madsen should know better. I was hoping he would. But it's nice to see that you care about me. Kate, I actually do care. So, what's the story with you and David? Well, he's a total paranoid ass. He thinks I'm part of the Vortex Club. Yeah, right. Why does he think that? Because he saw the video. You know how humiliating this is for me? I know this sucks, Kate, but tell me about the video and maybe I can help. Basically, I went to one Vortex Club party and ended up making out with a bunch of people. And I have no memory of it. Пиздец. Гэта... Блин, насамрэч, слухайце, вось, тое, што з ёй здарылася, яе накачалі чымсьці, і у выніку яна без, ну, у стане змененага ўспрымання рабіла ўсялякія рэчы, вось. Тады, 10 гадоў таму, ва ўсялякім разе для мяне, добра, гэта было зразумела, што гэта пагана, тое, што з ёй зрабілі, але, ведаеце, я не была ў дыскурсе нават такога, што гэта здараецца, і здараецца насамрэч даволі, можа здарацца часта, калі людзі там ходзяць у нейкія клубы, і што дзяўчатам, ды не толькі дзяўчатам, падсыпаюць усялякае ў напоі, і з імі здараюцца жудасныя рэчы. Вось. Капздец. Жах. І самае, ну, насамрэч, напэўна, файна, што зараз пра гэта вядома шырока, гэта абмяркоўваецца, гэта суперасуджаецца, і за гэта можна сапраўды чалавека засудзіць і пасадзіць, таму што тады, яшчэ 10 гадоў таму, я не ведала пра паняцце кансэнту. Вось. Цяпер я ведаю, што гэта з ёй рабілі рэчы без ейнага кансэнту. That's awful. So, how did that happen? It's a long story. I'm still trying to sort it all out. You have to tell me more than that. What happened at the party? Did you drink? I swear to God, I had one sip of red wine, and then I drank water.
Not enough to get wasted, is it? I don't get wasted. Ever. I take a sip at church and I don't end up on a viral video, okay? Did somebody drug you? I remember getting sick and dizzy. Go on. Then Nathan Prescott said he would take me to the hospital. Весь такі речі треба записувати на диктофон. Ну добре, я розумію, що знову ж це треба робити з дозволу ахвяри. Але... Капздец, тут треба вже докуси збирати. Nathan Prescott? Oh shit. He was being nice for a change when he offered to help me. He's the opposite of nice. What next? All I recall is driving for a long time. And I woke up in a room. I thought it was a hospital because it was so white and bright. Go on. I'm listening. Somebody was talking to me in a soft voice. I thought it was a doctor until I heard Nathan and felt a sharp sting in my neck. And... And? That's all I remember. I don't know what happened. I woke up outside my dorm room the next day. I didn't have any marks or bruises, but I felt gross. So, who took the video of you at the party? I have no idea. Probably Victoria. She was there being her mean self. Jesus, Kate. I'm sorry. This is serious shit. How do I Так, get a це viral вельми video taken серйозно. down? I know it's already spreading. What if my church sees that? I need to know what to do. Kate, we'll figure it out. I'll check back later, okay? Thanks, Max. You can put my book here near my bag. Уф. Ти вже забувся на сюжет, отримлюється. Я ось гуляла, напевно. Ой, коли вийшов True Colors, він вийшов у 21-му годі. Короче, осінню, у вересні 21-го года. Ці уже наприкінці жню, у вересні. Ось. Ні. True Colors. А перевдання, напевно, трошки пізніше. Ну, короче, конец, напевно, 21-го года вийшов. І ось гэта апошні раз, коли я гуляла у Life is Strange, то бок недостатково шмат часу, каб я забылася. Добре, ідем. Ідем. Why did she cover up the mirror? She can't look at herself? Kate's art is perfect for a children's book. Everything looks so fun and colorful and positive. Before the Storm вийшла, напевно, праз 2 годи після першої частки. Так, блін, нам треба вийти. А як вийти? А, ми не покинули книгу. So, Max, can I ask you a question? And please be honest. Absolutely, Kate. Anything. I need to find out if Nathan Prescott helped me or hurt me after that party. Should I go to the police? Ну что, господарство, что мы лічым? Мы идем до полиции ці шукаем доказы? Так бы мовіць, я ведаю правильны адказ на гэтае пытанне, здаецца. Я не упэўнена, я упэўнена на 80%. Значит, це так, Анібель каже не йти в поліцію. Блін, давайте я голосовалку включу. Я забылася, що так можна. Хоба. До полиции. Так. Не. Три хвилины. Поехали.
Ну, карацей, мы можам ёй сказаць, ідзі да паліцыі, ці давай зберэм больш доказаў. Кшталту, не ідзі да паліцыі зараз, давай даведаемся больш. Ці ідзі да паліцыі вось проста зараз, гэта кабзец. Ты за паліцыю. А Небыль кажа, не ісці ў паліцыю. Ну, зараз даведаемся. Мабыць, ёсць людзі, якім сорамна напісаць у чацікі, яны прагаласуюць, і мы даведаемся, што лічыць грамадскасць, так бы мовіць. Ой, давайте, пакуль вы абіраеце, я ў прыбіральню схаджу, бо вадзічка, яна дабегла да мяне. Всё, зараз вярнуся. Галасуйце там. Вітанкі, так. Можна галасаваць за балы двойчы. Ну, наступным разам будзе магчымасць прагаласаваць. Нас будуць магчымасці ў гэтым эпізодзе дакладна больш за адзін раз. Всё, значыцца, мы ідзем да паліцыі. Я пагладзіла котка, дарэчы, хі-хех. Yes, you should definitely go to the police, Kate. I totally believe every word you say. Nathan Prescott is truly dangerous. Bless you, Max. I will go to the police, and also Principal Wells. With you as my backup witness, they'll have to take us seriously now. Backup witness? Well, I mean, I believe you and everything, but we're still just spoiled punk students to the cops and faculty. I just think we need to be very careful here. Why? Careful of what? Nothing. Except the Prescotts are a powerful family. I hope this won't backfire on us, that's all. Even though that rich bastard has earned some serious bad karma. He'll get it. Time out, Max. You actually told Kate to go to the police and the principal, after getting a scary text threat. Now the police will definitely drag you into this shit.
Ну, мы уже обрали Макс. Мы не будем Ctrl-Z. Погнали отсюда. О, Хлоя. Хлоя пише Макс. Ежа. 2 киты. Бачимся там. Ну, значится... Так, я не... Я не збіраю ўсё, я не збіраю ўсё, я не збіраю ўсё. Гэта не мае сэнсу. Дайце я зайду ўжо. That is so damn cute how much Dana is into this Halloween party. Гэта ж Хэллоуін зараз. Hi, Dana. How are you? Much better than yesterday. I'm glad we talked. Me too. I know it's good to just talk about this stuff. You're almost psychic. I felt like you knew everything anyway. By the way, the best and biggest news of the day is that Trevor asked me to the Halloween shindig. That's awesome, Dana. At least we're showing our faces together in public. So you absolutely should go with us. Borrow one of my outfits and come as a cute geek couple with your bitch Warren. I'm not big on cosplay. Don't let life pass you by, Max. Зато є я, So, Макс, зато Are you є coming to the я. party or not? Why the fuck not? If I hate it, I can always go back to my room. That's the spirit, Max. After this, you'll be ready for a rave. It does sound like fun. Now I have to go contemplate my party future. Ой, добре. Добре. Можна з Йою Hello, Juliet. поговорити? Hey Max, Добре. did you check out Kate's hot video yet? That's so not cool. I didn't get wasted on camera and get busy with the Vortex Club. Kate's not like that, and you know it. Really? Check her out and tell me what she's like. Do you believe everything you see? Like Zachary sexting Dana? Touche. Now I feel like an ass. Thanks for finding out the truth yesterday. Are you sure? I thought you'd be pissed. Not at you. Part of me was almost disappointed because I built up so much rage. Glad to see you're back in action. You have a good heart, Max. And I won't watch Kate's video anymore. Or pass it on. That's the Все, spirit. супер, ми Thanks, допомогли. Juliet. Sure. Файно, Так, що я Юлія. сюди зайшла. Яна зараз не передасть відосик. Клас. Ну, що? Тримлюється, погнали. Нам зараз істи до Хлої. Hi, Taylor. Hi, Taylor. Just because you were nice to Victoria doesn't mean I have to be nice to you. I don't want to fight with you or Victoria. Instead of smack talk, let's just talk. For once. You're funny. Well, I'm not doing anything at the moment, so talk. Kate is really upset about the video. All this gossip is cruel. Boo-hoo. That's what happens when you preach to everybody about sex. She'll live. Why do you hang out with Ну, яна Victoria? красивее. She's pretty mean. to Та me. яще. Яна And she's гэта робить bossy, too. щиро. Look, you don't know her. I do. And she's one of the best friends you could have. I guess I've had mean, bossy best friends too. Better than having mean, bossy parents. I would love it if my mom was mean or bossy instead of sick. But whatever. We've had our talk. О, зараз ми тебе розкусим. І перестань глядіти відосики з Кейт.
Хоба. Hi, Taylor. Hi, Taylor. I've heard that your mother was sick. I'm so sorry. What happened to her? Well, if you do care, my mom had back surgery. Victoria was there for me. Like you are for Kate. I'm not about tearing people down, Max. I know. That's why I wanted to talk. I'm glad we did. Все. Яна не будзе глядзець відосік і перадаваць яго таксама. Ізі-пізі лемон сквізі. О. Вось тут у нас яшчэ будзе фоточка, мне здаецца. The birds are flocking around Samuel. Hey, Samuel. You're up early. Oh, hello, young Max. I do love the early morning. Everything is so calm and quiet. And I can feel the animals waking up with me. So, what did you think about that freak snow shower yesterday? Another message from the Earth to get our shit together. I will say that Samuel hasn't seen anything like that before. That's one thing I truly love about Acadia Bay. It's all those cool animals in the forest. The squirrels always come in the morning for food. I can hear them whisper. What animals do you see in the forest? Don't laugh, but I saw a doe that seemed to be looking right at me. Like it was trying to communicate. Oh, that's your spirit animal. До речі, дивно, ми опранулися зараз у одно, а виглядаємо по-іншому. What do I know? My spirit animal is a squirrel. I so don't want to get in the way of your morning ritual. See you later. Яна вось виглядала у гэтым шэра-ружовым была, а зараз яна у іншым адзенні. Гэта баг. Ці мы можам вярнуцца і пераапрануцца? Не, мы не можам. Дзіўна. Чаму так? У Before the Storm мы можам абіраць свае лукі, і гэта насамрэч весела і прышпільна. Мне гэта падабалася. Не, ну... Добра, пойдем. Не маю тут сэнсу болей заставацца, при том, што я ўсё адно сабрала ўсе здымкі. Не... О! Гэта бацька Нейтана, бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Я папярэджваю, бла-бла-бла. Ты, каля ласка. The Prescott dormitory? Good lord, Nathan's family owns my dorm? Check it out. Lauren, what are you doing here? Oh, nothing. Waiting for a call? I mean, I already took the call. Anyway, I wanted to rap about that action yesterday. By the way, thank you for stepping in. You were pretty badass, Warren. I owe you. Oh, yes, you do. I got knocked on my ass by that dick. I'm some personal superhero. You're a real everyday hero. You stood up to a bully and it was awesome. Even though you left me with said bully and ran off with that girl, she's pretty punk rock. How do you know her? Можем адказаць, што... Ну, можна сказаць яе на імя, можна сказаць, што яна проста пірат. І калі гуляць у дадатковы эпізод Before the Storm, там раскрываецца гэтая тэма. Дарэчы, хто гуляў у чаце ў Before the Storm? Ці вы праходзілі дадатковы эпізод бонусны? Just a pirate I used to know. I bet you were glad to see her blast up in that truck like a rock star. Which begs the question, why is Nathan Prescott getting psycho on you? Успела з'есці свае вусны. Бонусны эпізод. То бок гэта 4. Ты, значыцца, не гуляў? Зараз высветлю ўсё.
I busted him in the bathroom yesterday with a gun. Я все спалю I'll Уоррену. give you the story later. Principal Wells is Там taking було care of it про now, I hope. Хлою і Макс. Weird fucking week. Like that bizarro snowfall yesterday. Speaking of dystopia, that drive-in is having a 70s Planet of the Apes marathon. Let's go ape! Ну что, мы идем с ним? Мы едем с ним у драйв-ин. Мы с Хлоей. Мы ж з Хлоєю мутим, тому ми можемо його прокинути. Але ми можемо поспробувати з обидвома одразу. Це так само опція, як я висвітлила. Ні, добре. Ні, Орен, ні. Мы не такие, гэта ваши гетеросексуальности, гетеросексуалистские штучки нам не трэба. Червень на дворы. Ю. Yes, that's exactly what I need. I love those old school ape films. Well, that was Я easy сказала as I thought. так. Cool. I'll text you the Не, info. блин. Не. Пробачте. Matt, it's over here. Упс. Wow. Мне падабаецца, што тут вось скіпаць дыялогі, гэта вельмі narrative-based штука, ну кшталту яна ж можа пракручваць час, калі яна ўжо чула гэты дыялог. А калі гэта нейкая новая опцыя, то ўжо прагортваць час нельга будзе. Just a pirate I Таму used што to яна know. не I чула. bet you were glad to see. Добра, мы bust- яму ўсё раскажам, You're але не No, пойдзем. I don't think I can concentrate on going out to the movies. I just feel like escaping. fine. Be a damn dirty human. I'll go ape myself. Ды ён можа запрасіць гэтую дзяўчо. І ўсё будзе файна. Ну, забылася, якія імя. Всё, бярэм, садзімся на аўтобус і едзем да Хлоі. David talking to Nathan Пробач. cannot be a good thing. This has something to do with Kate. Or Rachel. Подумала, што мне не хапае бранзалецікаў і вырашыла пакалупацца, знайсці яшчэ. Не знайшла. Я і бранзалецікаў больш на руках, чым у мяне. Добра. Ой, якія тут гэта загрузкі файныя. Так, усё хутка. Уф. Прыгожа. О, навушники, як у мяне. Ха. Таксама, бачыце, белыя. Ой, знайшла адзін бранзалетик.
Yep, I'm ready to cash my lottery ticket. Glad somebody is. Don't try to take it from me. It's mine. I wouldn't dream of it. Be a millionaire. Hope nobody steals my lottery. Talk about going back in time. The diner looks exactly the same. Ну, гэта ж парык. Ён насамрэч, напэўна, гэтым асвятленню ён такі больш руды, калі яго змяніць. А ой. Ён трошкі менш руды, калі больш халоднае асвятленне ляснуць. Кшталту вось так. Ён такі руды Шродзінгера. Калі трэба руды, калі не трэба, не зусім. Я не памятаю, што з гэтым рыбаком. It's so sad that nobody. Good morning. Напэўна, там Looks like нічога you're ready to catch важнага. some serious fish. I wish, young gal. Arcadia Bay just isn't the same fishing town I grew up in. Ну, няхай будзе так. Has the town changed much? By Neptune's beard, it has. Seems like a lifetime ago when I was Руды king of the harbor. Шродзінгера. You have your own boat? Блін, напэўна, не буду яго пытацца, ён мне не цікавы, і для сюжэта гэта не асабліва істотна. Ён там гэта адкрые пэўныя варыянты, мне здаецца, у пэўны момант, але я не ўпэўнена, што гэта сапраўды важна. Вось тут мы даведваемся, што сям'я Прэскатаў, яны тыя яшчэ гаўнюкі, і дзе яны толькі не паднасралі ў гэтым горадзе. They own my school. Crooks gain respect when they put their names on schools and libraries. Let's not get downcast. I hear the fish calling for Bali High. Never forget that old fishermen never die. We just smell that way. I'd love to learn more, but I have to get going. Happy fishing out there. Хлоя кажа, што мы спазняемся. Всё. Ейная маці валодае... Не валодае, яна працуе проста у гэтым дайнеры. Вось. There's that dirty RV from the other day. Так, мы яго ўжо бачым. Stop that! Stop! No barking. Добра. There was something creepy about that guy and his dog. Добра. Пагутарылі. Тут, напэўна, таксама ўжо не мае сэнсу. Мы ўсё адно сюды вернемся, хутчэй за ўсё. О, ёсць тэорыя, дарэчы, ведаеце, фанацкая, што насамрэч вось тут сядзіць таксама Макселя з будучыні. Hello. Oh, look at you. A fine example of Вось you. праз гэта я вам яе I пакажу bet ўсё ж you're a такі. senior student. Yes, I go to Blackwell Academy. I could tell you're a wise young woman. I know all about Blackwell and this town. I bet you have dirt on the Prescott family. That whole family is dirty. They once done good things for Arcadia Bay. Ну, ёсць такая Those тэорыя. days are dead, Я не ведаю, ці гэта like праўда. anything in their way. I know Наўрад somebody ці. who's being threatened by a Prescott. Але Then ёсць you be their тэорыя. guardian angel, because nothing gets in the way of that family, especially not the law. Hell, they own your school, Blackwell. Almost. You must know Joyce Price from the Two Whales Diner. She's fed me more than my own family. How's a daughter your age who's always in trouble? Married to a real prick. Гэта, Have you канешне, met Joyce страшныя Cute girl. асацыяцыі. Pissed off. I used to see her and her Галоўнае, pretty з жонкай у friend, такія месцы не Rachel ездзіць. around a lot. Do you know anything about Rachel Amber? That missing girl? I know she's missing. And I know she hung out here a bit. Sometimes I'd see her walking,
all by herself, deep in thought. Too damn young and pretty to look so worried. Was she alone a lot or with friends? Like I said, she seemed tight with Joyce's daughter. I thought I saw her with an older gent one time. Maybe her dad. That's a terrible thing for a parent to deal with. I pray the poor thing is all right. But you can't save everybody. Добре. I have to go now. Goodbye. Все. Идем на квест. Я не полосмочу. Не полосмочу, я не полосмочу. That smell of breakfast and the sound of clanging silverware makes me feel 13 again. Так, тут, напевно, можна так само зробити знімок. А, ні. Ну, нехай буде банджо. Ежа, аж ну есть захотелося. Ух. Добре, ми зараз мусимо... Буде файна сцена, де ми будемо доказувати Хлої про те, що у нас є супермоц. And there she is. Lovely young woman. How are you doing, Max? Hi, Joyce. It's nice to see you again. You look the same. Like I'm still a waitress at Two Whales after all these years. No, like you still look great. У гэтым сэнсе гэта праўда. На стрыме ў павольным тэмпе асабліва не пагуляеш, таму што за гэтым назіраць не цікава. Ну, не так цікава, напэўна. Гэта толькі па-першае, па-другое, насамрэч мне не дужа самой хочацца паласмочыць. Я не хачу стрыміць 6 гадзін ці 8. Я хачу у такім больш-менш хуткім тэмпе гуляць. Потому что я уже проходила эту гульню. Для мяне не асабліва мае сэнс у яе тут паглыбляцца. Плюс гэта гульня, у якую, мне здаецца, большасць з людзей, гледачоў уже гулялі, потому что гэта ўжо залатая класіка. І не настолькі старая, каб яе не гулялі. Усе думаюць толькі пра Twin Peaks. Я ўсё адно паласмочыла, калі я гуляла ў Кіберпанк Phantom Liberty. Там я паласмочыла. I'm glad, Max. That was his gift to us. Wonderful memories. Even if Chloe doesn't understand yet. Я амаль што ўсе квесты прайшла на стрымах. Ну, там дробязі засталіся, я ўжо іх сама паглядзела. Chloe must have changed a lot during that time. Oh, she hit all the phases. Expulsion, running away, drugs, bad boys, tattoos, piercings, blue hair. Now she's got to rebel against her stepfather. I see why, I mean... Do you? He's not as much of a hard ass as you think. But you did tell him you had a joint, right? You took that responsibility? Мы сказали, что косячок наш. I did. And I am sorry. I don't want Chloe in any more trouble. Or me. Nobody's in trouble over a doobie, Max. And I admire that you took the heat for Chloe. Like a great friend. But Chloe does push David, and it's not fair. He paid his dues in a war. He does care about her, along with all the students at Blackwell. Так би мовити, hard to swallow pill.
He cares about Kate Marsh? David mentioned her, but I stay out of his business. I won't patrol Blackwell, and he won't cook at the diner, you know? I saw him arguing with Kate. I thought you might know why. Nice try, Nancy Drew. But next to you, there's only one student I'm worried about, and she's not even in school anymore. So, now let's get down to the nitty-gritty. What do you want to eat? А цяпер сапраўды важны выбар. Мы будзем амлетик ці бельгійскія вафлі. Блін, я б зараз, шчыра кажучы, затачыла б усё. Хаця, не, я вось падумала, бэйкан-амлет, там будзе бекон, а я не люблю мяса, я не ем мяса. Вось, я ем часам толькі рыбу. Вось, таму што час ад часу мне хочацца рыбы, але ўсё астатняе я не ем, мне не смачна. Вось, таму бекон, амлет з беконам я не буду у жыцці. Б. Бельгійскія вафелькі. Піца з бураком, дарэчы, арэгана. Ведаеш чаго? Мне здаецца, піцу з бураком перасталі рабіць у піцэрыі ля маёй хаты. Слухай, я нават зараз праверу. Ты сказала пра піцу з бураком, мяне так зацягнула ў жываце. Калі яна ёсць, я вось адразу... Я вось нешта думаю пра гэтую ежу, калі там ёсць, я зараз сабе вазьму. Таму што я абсалютна спакушаная. Але мне здаецца, яе прыбралі, таму што там кшталту яны робяць выгляд, што яны ўся такая рэстарацыя, яны час ад часу мяняюць меню. І мне гэта не падабаецца. Мабыць, я хачу знайсці адзіную страву і есці яе 50 разоў. Мне не трэба вось гэтай змены. Гэта не для мяне. Вось ведаеце, яшчэ ёсць рэстарацыя непадалёк ад маёй хаты. Іншая, таксама кшталту італьянская. І там таксама ёсць піца, але мне вельмі спадабаўся там, карацей, салацік з гарэхамі і печаным сырам. Кшталт там такая сырная котлетка, і мне так падабалася гэта сырная котлетка і гэты салатик, і яны ўзялі і памянялі меню кшталту на іншы сезон мы вось все будзем рабіць за спаржай. Ну і на халеры мне гэтая ваша спаржа, хочу свою сырную котлетку, мне больш нічога ў вашай рэстарацыі не трэба. Я прыходзіла раз там 2 разы на месяц максімум і ела гэту котлетку, таму што мне хацелася гэту котлетку. Так, ты за омлетик. Нас 50 на 50. Давайте я погляджу. Не так зараз бурчыць у жываце. Давайте погляджу. Мабыць, сапраўды яны ёсць. Я возьму. Блин, як яна называлася? Так, гэта вегетарыянская, гэта не тая. Порта была не то. Во, гэта была у... спецыяльнасцях, то бок асаблівыя іхнія стравы. Бела мартадэла фруці ді мар, не. Слухайце, няма. Сапраўды няма. Што вы нарабілі? А што мне есць цяпер у вас? Цяпер к ім всё. Я і не прыходзіла і больш не буду. Фу. Навошта прыбіраць адзіную смачную ежу, што там была? Добра, заўтра паем. Я не гуляў, ніколі не меў раней кансоль, але тут у Польшчы набыў PlayStation 3 з OLX, бо кавалерка мела тэлевізор, і трэба было нешта падлучыць да яго. Былі мыслі прайсці класіку Sony. І як? Ці штосьці ўжо пагуляў, ці як цікава. Гэта ж новы экспірыенс. Гэта круто. Лепшае месца каля мяне. Это просто кавярня в'етнамскай ежы. Ой. Зараз помру, калі мы будзем пра ежу яшчэ размаўляць. Блін, яны я зараз есці будуць. Слухайце, давайте што-небудзь возьму паесці, а то я неяк гляджу на гэту ежу, так... Я ела сёння, але я згаладнела. Давайте я... Перапынак! Іду штосьці ўзяць сабе паесці хвілінку.
Пауз. Ага, все, уключилася. Походу, уключилася. Все, я не витримала. У нас перапынак на пажэрці. Дзве сосісачкі. Яны не мясныя. Давайте ў гонар таго, што буду есть сосісачку. Яна возьме ўсё ж такі з беконам. I was dreaming about your bacon omelet. Але гэта, Now конечно, не finish your мясная. coffee. Ой. У меня лавашик ёсць. One bacon omelet for the young lady, Stat. Bacon at 12 o'clock hot. I love the delicious anticipation of breakfast. Блин. Так, почекайте, чатик прочитаем. На консоли закрасу Fallout New Vegas, тому що хотів спочатку пройти його, бо ранее не скончив. Оказалося, він саме глючним з усіх гулек до тройки. Ще було цікаво побачити, як там виглядають розні GTA що-небудь. Після 2 PlayStation 1. Ну таки що, у що-небудь я ще погуляв? Ці гэта планы. Так, не мясная. Сосисочка. З лавашиком. Косплеить. Добре, вертаємося до гульні. А, меню. The only thing that's changed on the menu are the prices. Що по коштах? Значит, так, мы взяли Eggs and Bacon, напевно. А. Омлет. $5? $5 это зараз. Не, ну. В принципі. Навіть, напевно, не так погано. Зараз. Кава. $1. Ну, увогуле, нормально. Пакульне. Але, може, з класіки буде першая з Last of Us. Файна. Ну, гэта, напэўна, нават файны экспірыенс у тым сэнсе, што гуляць у гэта на кансолі, дзе гэта і было задумана, гэта файна. Таму што я у Джорні гуляла на 4-й ўжо. Блін, а што такога класнага на 3-й яшчэ ёсць? Я за тым пакаленнем не асабліва сачыла, хаця гэта даволі крутое пакаленне. Мне проста кансоляў ніякіх не было, і ў нікога з маіх сяброў, таму не асабліва для мяне было рэлевантна. Я толькі гульнявыя часопісы чытала. О, каўка. Бабуся. This is like fourth dimensional deja vu. I keep going back in time. You had plenty. Stick with bacon. Uncharted. Перша Uncharted була на 3-й? Блін, походу так. Блін, тут і файно. What kind of dive is this? О, Incoming. графіті. Найс. Ежа, I ежа, can hear ежа. your stomach rumbling from here, Max. Here, you'll love this. Дякую, пані. I'm drooling like a baby.
still can't believe you're a woman. When I look at pictures of Chloe, speak of the devil. Mom and Max, together again. And Chloe looking for a free meal. You put your whole damn college fund on your tab. I'm treating Chloe for breakfast. Are you atoning for yesterday? Oh god, Mom, please do not give Max any shit for that. She apologized. I know she did. Max is a good girl. Woman. She's 18 now. Too old to get lectures from you or Sergeant Pepper. Call him David if you don't want to be lectured. You only get one damn slice of bacon a day. You guys are still the same. Another reason to blow this town. What is this shit on the jukebox? Now that that's out of the way, let's talk about your superpower. I don't have any explanation, and I can't explain I saw that crazy fucking tornado. Come on, that's just a daydream. I want proof you can rewind time. This is all happening so fast. We'll start slow. Right here, now. Мне там котка заявилась на заднем плане. Брыться поверить. Let me see. Okay, Max. Impress me. Блін, треба. Треба Треба запам'ятати. Do you have some kind of power or not? Okay, psychic girl. Let me show you what's actually in my pockets. That was beyond epic fail. You even made me want to believe you. Я скористаюся великою супермоцею на таток у телефоні. Отримай, Хлоя. Okay, Max. Study every item carefully and don't forget anything. Значить, це так. Гэта у нас keychain. Я напишу на ангельской, каб мне было... У мяне няма гэтая супермоцы. Ну, кшталту... Добра, насамрэч я ўсё запомню, акрамя таго, колькі яе грошай. У мяне з гэтым праблемы. Колькі яе там цыгарэтак? 7. О! Дзякуй Богу, што ёсць гэта тлумачэнне. Значит, так. У нас есть 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 по 1 центу. И... Так. 5 cents гэта 1. 1 5 cents. И quarter доллар гэта 25 центаў. 3 штуки. Я спадзяюся, мне не прыйдзецца гэта лічыць. Мабыць, давайте палічым. 3 квотера гэта атрымліваецца 75 центаў, плюс 5 80 і плюс 6 86. Буду лічыць, што гэта я правільна палічыла. Ну, жах. Угу. І тикет за тое, што яна парканулася не там. Всё. Астатнія деталі запомню. So now what? Всё. Зараз я покажу, хто тут
саме. So, this is me telling you what's inside your pockets. Okay, Max. I'm hella Крути. ready. Значить, це так. Сігі. I'm pretty sure you have cigarettes on you. Yes, you know I'm a smoker. But how many cigarettes? 7. 7 cigarettes. A superpower that allows you to count cigarettes. Cool. Amazing. Something else in my pockets? Your car keys. Duh, way too easy. I need details. Describe my keychain. Панда. A cute robot panda keychain. Not bad, Super Max. You do have that Irish luck, Caulfield. What else? A parking ticket. You know me well. But what is the exact time I was busted? 10:34. 10:30. Ну, ось гэта я запомнила. Галоўна, калі яна Bell time. калі Even a яна... broken clock is right twice a day. Whatever the hell that means. Вось, з грашыма. Всё дзеля грашоў. Some money. Clearly I'm rich as fuck. Хороший. How much do I have? Вось. Мы налічылі 86. Круто. Мне так падабаецца гэта, вось ведаеце, як у тэсце, калі ты палічыў, і гэта такі стрэс, калі ты глядзіш потым у тэст, а там няма твайго варыянта, і ты сябе такім тупым адразу адчуваеш, кшталту няма нават вось лажовага варыянту, ты проста палічыў усё, халера невядома як, і мне так прыемна зараз, што тут ёсць варыянт, які я налічыла, нават калі я палічыла няправільна, ён хаця б тут ёсць. То бок я хаця б не нейкую безглуздзіцу прыдумала. 86 cents. That's right, living large in Arcadia Bay. Amazeballs. Easy. I literally just got chills all over my neck. You have powers. I'll take that crap off the table, Chloe. Sure, Mom. How's the food, Max? Better than I remembered. Very good save. Nice. Man, I'm hungry like the wolf. Clearly. Круто. I'm freaking out about what just happened. You have to show me more. Something way cooler so I will believe you without any doubt. I will predict the future. No way. Now, pay attention to everything that happens in the next few moments so you can dazzle Chloe with your mad power. Так, значит, что адбываецца? Ось. Did you break another cup? Really? Значит, так, No спачатку refill for you. маці развівае, Now I gotta take this call and leave my breakfast. пасля... Hey, where's my Вось, partner? пасля... Slap me, bitch. Take your fight club Гэта... outside. За... He started it. I'm О, finishing it. яны тут зараз сруцца. Пасля... Нет, пасля... Гэта... Таракан... О, таракан вось залез. І ўключыў музыку. I think our jukebox is headed for Davy Jones's locker. So, what are you waiting for? I'm going to predict 4 events that will happen in the next 30 seconds or so. Так. Спачатку Joyce drops Джойс... her plate and the truckers make fun of her. So, what happens next? Пасля... Блин. Мне здаецца, The cop gets алёрт. an emergency alert on his radio and he quickly exits the diner. Well, let's just see how this goes down. Пасля... Ага, вось гэтыя сруцца два чалікі. Яна іх спыняе. Justin and Trevor are fighting and Joyce breaks it up. This is getting good. Can't wait to see what happens. А пасля... Так. The jukebox goes crazy as a cockroach crawls on it. Pretty bizarro, Max. But let's see if everything happens like you said. Спадзяюся, я ўсё правільна ўспомніла. Oops. That is Did so you wrong. break another cup?
Really? No refill for you. Shh. And now I gotta take this call and leave my О, ось сраться, я Hey, просто where's my успомнила, не звернула увагу зараз. I think not, Slap Max. me, bitch. Take your fight club outside. А, блін, гэта не тое He было. started it. I'm finishing it. That is wild. Fucking A. This is sure the hell better than that other garbage. I think our jukebox is headed for Davy Jones's locker. Ну So, что? what are you waiting for? Блін, нам треба все повторити. I'm going. Так. Joyce. Вось, ягоны партнёр валіць. The cop gets an emergency alert on his radio, and his partner in the car leaves. Памылка была, without it. памылка. Well, Я let's just see how this сказала, plays out. што патэляць па рацыі, і ён сыдзе, а ягоны партнёр атрымаў вось па рацыі алёрт і зваліў сам і пакінуў другога копа ў дайнеры. Вось, я гэта пераблытала. І разабраўся, як разлучыць кансоль, і зараз можна сцягваць і вобразы гульняў. Добра, што мне дастаткова стары знешні HDD, які кансоль бачыць. О, ну файна, пагуляеш, атрымліваецца. Justin and Trevor are fighting, and Joyce breaks it up. This is getting good. Can't wait to see what happens. І... Pretty bizarro. Ну зараз все мусить бути Did you файно. break another cup? Really? No refill Ні, for все you. зараз так. Shh. And now I gotta take this call and leave А my ні, у нас катсцена мусить бути Hey, where's my інша. partner? You're a dick. So Slap me, cool. bitch. Take your fight club outside. He started it. I'm finishing it. That is wild. Fucking That's the A. best song I've This heard is yet. sure the hell better than that other Ну, garbage. я все правильно I think зробила. our jukebox is headed for Davy Jones's locker. So, what are you waiting for? Блін, ні. Стоп. I'm. Так. А, коп! Коп атрымліваецца The свою. cop drops his glass, and Joyce argues with him. А, ну So, what так. happens next? Халера. Well, Мне падалося, што яна нешта зваліла. Блін. Justin and Trevor. this is getting. The juke. Не, не так. Oops. That is Did so you wrong. break another cup? Ну, Really? ось ён No refill for разваліў. you. Shh. And now I gotta take this call У and leave my яго breakfast. партнер Hey, where's my зваліў. You're a dick. So Slap me, cool. bitch. Take your fight club outside. He started it. I'm finishing it. That is wild. Ну так там не было, мне здаецца, ніякай розніцы. Fucking That's the best A. song I've This heard is yet. sure the hell better than that other garbage. I think our jukebox is headed for Davy Jones's locker. So, what are you waiting for? Камон, што не так? I'm going to. Ну вось, коп атрымлівае сваё нешта. Ну, гэта... Тракер гэта... гэта не коп, матка боска, я пераблытала іх. The trucker Все drops гэтыя his мужыкі mug, and мне Joyce rips him на a new адзін one. твар. So, what happens next? Well,
just... The jukebox goes... Pretty bizarro, Max. But let's see if everything happens like you said. Ну все, працює. Файн. Ну, мне гэтай здольнасці няма. No refill for you. Shh. Now I gotta take this call and leave my breakfast. Hey, where is my partner? You called it. Brady's off to go bust some skaters. You're a dick. Don't slap me, bitch. Take your fight club outside. He started it. I'm finishing it. Trevor and Justin must be in love. You predicted a cockroach on the jukebox? I pledge allegiance to Max and the power for which she stands. This isn't a toy, Chloe. I do have to be careful how I use it. Screw that! Of course it's a toy. The best toy ever? You can bang anyone with no strings attached, rewind time, and boom! It's like it never happened. Grow up. Maybe you made a move on me and I would never know. Yes, that's what I did. You can rewind time, Max. That's fucking insane. We have to play. I don't have time. You did not just say that. Check out your nose. Too much blow? Hey, are you okay? Too much excitement. See what happens when we hook up again? Then let's go to one of my secret lairs. До речі, гульня до консолі зараз стягує з заміжнього сайту самком на англійський, переклад на російську мені не сподобає, але мабуть спокійніше на польський. Можна ангельську подвучити. Типа тренить. Мы не доели. Мы не доели. Не, ну гэта ганьба. Нават я поела. That's funny. Our family never went whale watching. Looks fun. I got you, babe? How apropos. But no fucking way. I think I'm ready for thirds. But you're only on your first. Okay, Supergirl, let's go to my secret place. Не-не-не-не-не. Don't even answer. We have places to go and people to do. Come on, before Mom starts some more shit. Let's bail. It's Kate Marsh. Блін, тут здимок можна було зробити. You don't call me once in 5 years and now you're all over some biatch you see every day at school? I see how you roll. So go ahead, Бекон chat up покинув. Kate Marsh from Blackwell. I've got other people to hang out. Ось нам зараз потеліла Кейт. Що ми робимо? Ми відказуємо чи не відказуємо? Голосовалках. Это важно. Блин, як я хочу новую питанку. А як? Я не могу скончить питанку и не могу створить новую. Алло, Twitch. Ты нормальный? Тебе все нормально? Тебе ок? Ось, New Poll. Откажем, Кейт. Так, не. 3 хвилини. Погнали. За лапки додаткові бали. Ага. Я ведаю, який варіант, так мовіць, правильны. Ну, кшталт, усе варыянты правільны, тому што сюжэт працягнецца ўсё адно. Але я ведаю, які варыянт, так бы мовіць, прынясе больш пазітыўныя наступствы. Я і зараз не асэнсавала гэты прыкол. У чым прышпіл? Зараз хвілінку я гэтую памаду сваю знайду. Я нешта з'ядаю свае вусны, і яны ў мяне баляць. Трэба іх нечым мазаць увесь час.
Вы там галасуйце пакуль. Я зразумела. Дзякуй вялікі за тлумачэнне. Цяпер ясна. Цікаво, што вы там нагаласавалі. Я не ведаю яшчэ, што чат вырашыў. Я пагляджу, калі час скончыцца. Каб была інтрыга, разумееце? Ці ўсе аднагалосна вырашылі. Цікава, што калі ў Твічы рабіць не галасавалку, а стаўкі на балу каналу, то з польскага IP стаўку зрабіць не атрымаецца, бо па заканадаўству Польшчы азартнай гульні онлайн забаронены. А, вось чаму яно не атрымліваецца. Ага, так. Добра, файна. Дзякуй вялікі. Мы адкажам, Кейт. Файна. Я думала, у чым справа проста. Карацей, я гляджу часам спаборніцтвы ПМВО, таму што там краш гуляе, і у іх ёсць гэтыя стаўкі, можна рабіць гэта стаўкі на тое, хто пераможа ў матчы, і ў мяне не атрымліваецца. Я думала, у чым праблема? Вось яна у чым. Не, ну блін, чаму не? Балаў-то ва ўсіх зашмат, мне здаецца. Зараз балы амаль ні на што не выкарыстоўваюцца. Хто глядзіць? У нас такая не тру дэмакратыя. Hey, Kate. What's up? Please, don't let your best friend get in the way. You okay? Маніпулятарка Хлоя. I promise, Kate. I won't forget. Клятая. Just do your homework and don't Манипулятарка. stress. I really don't think we should go into this right now. I'll call you later, okay? Thanks, Ды не Max. так ужо і трэба тыя You'd rather стаўкі. chill with Проста Kate? дзіўна. Please, go ahead. You are ridiculous. I'm chilling with you, okay? For now, let's rock. Так, я яшчэ не схадзіла да прыбіральні, там можна зрабіць здымачак. Чаму б їй не зрабіць, правда? Sucks that Chloe and Joyce got into an argument. Хлоя перажыве. О. Блін, трэба было, слухайце, да наступнага стрыма па Life is Strange мне трэба сабраць свой, давайте я вам пакажу ўжо, пахвалюся тут у тэму, што, чаго ў мяне ёсць. Ой, не-не-не-не-не-не-не-не, я не туди натиснула, не. Курва, не-не-не-не-не. Блін. Добре, ми з ёю знову погутарим. Головне, що здимочок я зробила. Ось, треба було спочатку у меню вийти. Ось. Гэта Лего Polaroid. Мне краш подарив. Але я не могла яго сабраць, таму што я даволі хутка пасля гэтага падарунка зламала сабе руку. Вось. І нечым было збіраць. Але цяпер я змагу сабраць, і на наступны стрым па Life is Strange я магу даставаць гэта Polaroid, калі мы будзем рабіць здымачкі. Вітанкі, Раліф, вітанкі. Вось такія справы. Вельмі хачу сабе калісьці набыць
True Polaroid. Гэта насамрэч вінаваты не Life is Strange, а я яшчэ да таго, як пагуляла гэтую гульню сабе хацела, але шторазу, калі я гуляю, мне так хочацца, капздец. Вось, напэўна, аднойчы я куплю сабе і буду хадзіць усё фоткаць. Вось, таму што у мяне вось гэтыя здымкі, што ёсць, гэта здымкі на чужую камеру. Вось. Мне просто час ад часу я яе бяру у сяброўкі. Дастаткова. Ну, слухай, гэтыя стаўкі, гэта ж, напэўне, не такое ўжо і важнае, таму нармальна. Я, напрыклад, супраць усяго азартнага, таму мне нармес. Калісьці моя сяброўка сказала, што першы, хто набярэ 100 000 ачкоў на канале, атрымае прыз. Вось калі яны спатрэбіліся. Што там за прыз? Gross. Мабыць, мне трэба прыдумаць нейкі прыз. Okay, super. Всё, мы адказваем. Байка з логотипом канала, не халер сабе. У мяне нават байкі няма з логотипом канала. Я яшчэ не абзавялася мерчом. Дарэчы, у мяне доўгі час не даходзіць да 50 000 лапак, таму у гэтым плане ты неяк пастаралася. Ну, гэта файна. У сэнсе, што ёсць дзеля чаго іх выкарыстоўваць, таму што мне не хочацца, каб яны назапашваліся. Хаця мне здаецца, ўсё адно у мяне не так шмат усяго. Можна было б яшчэ штосьці прыдумаць. Але у мяне пакуль што няма ніякіх класных ідэй. Keep up. How many times are you going to get pissed at me this week? That depends on you and how well you do in this phase of the test. Welcome to American Rust, my home away from hell. Raw and rough. It suits you. Max, do you know how awesome this is? I get my best friend back and she's also supersized. We don't know for how long. Exactly why it's time to have fun. Are you kidding? After yesterday, I'm kind of over guns, Chloe. Freaks me out that you have one. Don't you trust me? Yes, but not that gun. You have more power than an army. Don't be scared of my little toy. Besides, we need it for the test. Drink? Yuck. You are so cute. You haven't changed a bit. Okay, let's do this. Can you find 5 bottles while I prep the shooting range? Beer and guns? Nice combo. You can handle it. Now go find us 5 bottles, pretty please. Ой, гэтыя бутэлькі шукаць. Ух, душнілаўка. Там з некаторымі таксама, здаецца, здымкі звязаныя. Пэўна, што мы гэтым не зусім пераймаемся. Nope, I don't want to go there. Ну, слухайце, Макс 18. І гэта нармальна. У 18 не бухаць. Не ўсім жа бухаць у 18. Нормально. Я вось прыкладна такая ж у 30. Stupid bottle. У тым сэнсе я весяліцца умею, але не п'ю. Ну, я б, напэўна, не сказала, што
усе нон-байнеры людзі выглядаюць незвычайна. Hello, bottle number Ёсць one. нон-байнеры One more людзі to go. я думаю, што ёсць нон-байнеры людзі, якія So sad to выглядаюць look at a grounded boat. даволі I wonder who owned that. канформна. Але і не ўсе нон-байнеры людзі, яны адкрытыя нон-байнеры людзі, вядома. А тут па каноне Хлоя нон-байнер, я не ў курсах, соры. Тут гэта я не ведаю. It's hard to believe that was once on the road. Добрый Filled with вечар, dozens of Хлоя. students. Прыклад прагляд кінчыка ў Дыскордзе забылы ці замаўленне наступнай гульні. Забалы. Адразу за шмат балаў ці працягла галасаваць з лімітам балаў на стрым. Ну, блін, у мяне ўжо было такое, што я за балы муціла штукі, ну, кшталту вяртання драгана, я, напэўна, за мала бала папрасіла. Добрая нейкая занадта, вось. Але глядзець кінчык у Дыскордзе я зразумела, што мне не дужа хочацца. Вось, я спрабавала такі фармат, але яно прышпільна, але неяк, ну, трошкі не тое, напэўна. Усё ж такі кінчык, калі у кампаніі мне падабаецца глядзець ужо, калі вы ўсе сядзіце ў адным пакоі. Гэта неяк больш прышпільна, не ведаю. Фармат ўзаемадзеяння, дзе вы глядзіце ў Дыскордзе, неяк не для мяне, напэўна. Не так весела. Таму што, ну, не ведаю, мне не падабаецца глядзець кінчык і проста трындзець адной. Калі ўжо я трынджу пад кінчык, то я хачу, каб гэта было ўзаемадзеянне і не з чатам, а з рэальным чалавекам. Вось. Напэўна, таму мне не. Такое. Ладно, бухаць, яна ў цэлым магла б і падтрымаць сяброўку у тым, каб добра правесці час. Ну, гэта не добра правесці час. Гэта херова правесці час. В сэнсе напухацца і страляць. Я тут не згодная. Beyond repair. Rest in peace. Я тут на баку Макс, гэта нейкая гакня. I don't want to go that way. Добра, добра, я зразумела. Я разумею, што яна зараз хоча проста ўразіць Хлою, таму што яны столькі часу не бачыліся, і Макс пануе пачуццё віны за тое, што яна яе, ну, з ёй не падтрымлівала ніякія стасункі. Вось, увесь гэты час, тых часоў, як у яе памёр бацька, ну, у Хлоі. Але, ну, такое. О, вось бутэлькі. Бутэлечка. Boom. Only 3 bottles left. This looks like a graffiti museum for Chloe and Rachel. I bet I can find out more about Rachel here. That kind of hurts. Што расказалі before the story? Так. Яна не пісала і абсалютна... Яна нешта напісала ёй. That could have been me instead of Rachel. Мне здаецца, яна напісала нейкую смс-ку пра тое, што ёй шкада, і што яна абавязкова яшчэ патэліць і будзе побач, і ўсё будзе файна, а пасля знікла. Таму што ёй было цяжка. Я кшталту магу зразумець Макс у гэтым сэнсе, таму што гэта даволі цяжка бывае, калі ў тваіх сяброў здараецца нешта. Блядь, слухайце. Да мяне зараз дайшло, блін. Я зараз яшчэ больш заспачувала. Макс, в сэнсе, гэта, канечне, супер дик мув, але бывае такое, здараецца ў сяброў, і вы і так ужо трошкі, ну, Макс ужо успела з'ехаць кшталту. Ці яна ўжо з'язджала і эмацыйна трошкі дыстанцыравалася, і тут такое здарылася, і
ёй было просто маральна цяжка падтрымліваць гэту сувязь. Карацей, я просто успомніла, сяброўка, якая мяне не прымусіла, а захвоціла пагуляць у гэтую гульню. Гэта моя сяброўка з універа. І карацей, мы з ёй менш сталі стасавацца, падтрымліваць кантакт, калі я уехала з Беларусі. І пасля у яе памёр бацька, як у Хлоі. І я ёй таксама тады нешта напісала дзіўна, і мы амаль пасля гэтага, мне здаецца, мы пасля гэтага, напэўна, толькі адзін раз пагутарылі, таму што мне неяк... Я не ведала, што ёй сказаць. Я не ведала, што ёй пісаць. Што ўвогуле робяць у такіх сітуацыях? Кшталту напісала, што мне вельмі шкада і бла-бла-бла, але я не знаходжуся з ёй фізічна, я не магу з ёй прыехаць і проста пабыць побач. Як для мяне гэта працуе, калі такое здараецца ў чалавека, ты проста прыязджаеш, там сядзіш яго па галаве гладзіш, не ведаю. Гэта для мяне адзіны варыянт, а проста сядзець пердзець вось у эміграцыі, я не ведаю, што мне рабіць і што казаць, таму што любыя мае словы яны не зробяць лепш, яны не вернуць чалавека і ўвогуле хаве што рабіць. Вось, і таму я кшталту тут разумею Макс, таму што мы з гэтай сяброўкай, кшталту мы вось падабайкамі ў інстаграме мы з ёй абменьваемся, але канекшн ён вось кшталту страчаны у тым сэнсе, што мне неяк крынжова ёй зараз пісаць і казаць: «Вой, давай пагутарым», таму што мы ўжо не гутарылі 1000 гадоў, і магчыма ёй таксама крынжова, мабыць, ёй увогуле не трэба больш са мной размаўляць. Карацей, гэта складана. Калі, напэўна, яшчэ гадоў 5 таму, калі я гуляла Before the Storm, я б сказала, што Макс, канешне, паганы чалавек, паганая дзяўчына і не падтрымала сяброўку, але я апынулася ў літаральна, не той жа самай сітуацыі, але ў даволі падобнай. І вось я таксама такая ж, як Макс, сканула і не змагла падтрымаць сяброўку, атрымліваецца. Да. Ведаеце, насамрэч, самая жорстка ў гэтай сітуацыі. Макс жа час ад часу думала пра Хлою, і я пра гэту сяброўку таксама час ад часу думаю, таму што мы шмат часу бавілі, мы вельмі блізкія былі, і я час ад часу пра яе думаю, і такая думаю, мабыць, ёй напісаць, а потым такая, нейкі крынж, напэўна, ёй ўжо гэта і не трэба, і ўсё, і так доўжыцца гэтая сітуацыя. Карацей, я яе не асуджаю, я яе разумею. Я такая ж лахушка, як і яна. 3 down, 2 more to go. Гэта не смешна, I насамрэч. want to die. Jeez. Who wrote this? So Rachel did go to a Vortex Club party. This flyer is dated right before she disappeared. О, Ворон написал. Все, ён я спадзяюся, з Брукпэдзе на кінчык. Давайте Now we're напишем. officially a trio. We just have to find Rachel. Пакінем ужо, халера з ім. I can't see Chloe playing with makeup. Добра. Мы тут усё ўзялі. Таксама так рабіў, але вось зараз я разумею, што гэта было няправільна. Як кшталту я разумею, што гэта неправільна. І ў моманце я разумела, што гэта неправільна, але ў мяне абсалютна... я вось дагэтуль, я вось не ведаю, што б я рабіла ў той сітуацыі. Кшталту... Я б не зрабіла нічога іначай, таму што ў мяне зараз таксама няма рашэння. Што вось у такой сітуацыі рабіць?
I'm sure this is a popular party pit. One more bottle to go. Ізі. Пройшли. Блін, захацелася як у Драгонагі націснуць вось на левы стік, каб паказаліся ўсе актыўныя прадметы, ха-ха. О, я ўсе так хутка сабрала. Найс. Про-геймерка. Voila. Now I can deliver this bottle booty to Captain Chloe. Мне здавалася, гэта было цяжэй. Нам дзякуе, Кейт, за тое, што мы ёй дапамаглі і адказалі ёй на ейныя калена нам тэліла. Таму, я думаю, мы ўсё зрабілі правільна. Залежна сітуацыя, мы, бывала, проста плакалі разам у сезоне. Ну, для паплакаць ужо пазнавата, таму што гэта... Ну, ейны бацька памёр ужо, напэўна, 2 гады таму. Таму я нават не ведаю. Мы пасля гэтага сазваніваліся аднойчы. І нібыта файна пагутарылі, але, ну... Гэта неяк ўсё адно не тое. Я не ведаю. Блін, гэта рэальна дзіўна, таму што, кажу, я пра яе даволі часта... О, котка прыйшла! Пра яе даволі часта думаю, але... А, божухна. Я знову націснула у гульні. Котка прыйшла, давайте котку покажу. Давай, иди сюда. Иди сюда. Элечка, иди сюда. Иди сюда у кадр. Добре. Я так яе погладжу. Хай. Цяпер гэта ейны стрым. Так, Элечка. Захоплены стрым. Ура. Мы с тобой абедзве рыжухі. У нас аднолькавы колер волосся. Всё, яна скокнула на падваконне. Так. Дзякуй вялікі, што зайшла. Мне вельмі прыемна. Мур. Ну, я спадзяюся, што няма hard feelings. Прынамсі, у яе. У мяне няма hard feelings, у мяне толькі незадаволенасць сабой, таму што я не змагла падтрымаць гэтыя стасункі, таму што мне часам я пра яе думаю, і мне хочацца, не ведаю, падарунак нейкі выслаць, фотку нейкую прыслаць, мемчык, але неяк ужо крынжова будзе, калі вы не размаўлялі нармальна год, нейкія мувы рабіць. Хаця я часта пра гэта думаю. Я кажу, я Макс. Я лахушка. Хочаш яшчэ зноў прыйсці? Тут няма дзе скокнуць, котачка. Яна зараз скокне на мой новут, і калі ўсё адключыцца, гэта ўсё яна. Давай, скокай. Табе можна, я табе ўсё дазваляю. Я як бабуля, якая дазваляе ўсё дзіцяці. Давай, хадзі сюды. Элечка, сюды. Сюды можна. Яна знайшла іншы выхад з сітуацыі, што таксама непагана ўсё. Каралева сышла. Всё? Пакулькі? Ці ты яшчэ прыйдзеш? Магчыма, яна зараз яшчэ прыйдзе.
Блін, ну, треба ще раз написати. Wowzer. That looks exactly like the same doe from my tornado vision. О, ось. О. That doe is the perfect photo op. Фоткаємо. Ну, і яе няма на здымку, то бок гэта прывід. Нам намякае на тое, што гэта прывід. Так, дарэчы, так, блін, ёсць жа людзі, якія ў чаце не гулялі, так? Я не магу зараз абмеркаваць тэорыю, якая не зусім тэорыя, звязаная з гэтай жывёлінай. Котка знову у скринку сховалася. Де там тая хованка їхня? Ось вона. Давайте уже напишем. Чого соромиться? Гэта насамрэч важна. Now we're officially a trio. Ну, насамрэч, у амаль тая ж функцыя, шчыра кажучы, у гэтай жывёліны. Амаль патронус атрымліваецца. Так, я зараз не ў Беларусі. Я зараз у Польшчы. Блін, магчыма, пасля гэтага стрыму я подумаю, набяруся смеласці, напишу той самай сяброўкі. А тое... Ці гэта не знак, што я вось успомніла і зараз парэфлексавала на гэты конт. Магчыма, варта паспрабаваць, а тое мяне гэта так грызе час ад часу. Я не магу сказаць, што штодзённа, але час ад часу мяне сапраўды гэта грызе. Тут яшчэ можна было нейкі здымак зрабіць, але мы за гэтым не гонімся, таму на армез. Магчыма, на наступным стрыме. Калі я збяру канструктар, то можна будзе тады дзеля таго, каб паказваць часцей сабраны, карыстацца. Шукаць гэтыя здымачкі. That's my Chloe. Thanks, Max. Wait, one more for the road. You're serious about this? We're gonna shoot all these bottles without wasting a single bullet. Max, you have to help me aim. Show me the way, Max. Дайте I need to see you shoot. энергосик собі відкрию. Трошки треба вправо. Show me the way, Max. Aim a bit to the right. Sir, yes, sir. Oh, yes! Did you see that shit, Max? Duh. That was so fucking cool. Now for the second bottle. Now, Max, where do I aim? You're on target. Pull the trigger. Пишей. Now, Max, where do I aim? Slightly above. Right between the eyes. Watch out, Nathan. Now that is fun. Let's pump up the volume and find me another target. I want to get creative here.
Give me something to shoot, Max. Let's take out this wheel rim on your left. Taking out the wheel rim now? Это я памятаю. Hella yes! Nice shooting, Tex. Now that's what I'm talking about. Satisfied? Like, never? So I want one more uber cool trick shot. How about using that junker for a target now? Угу. Як на кон забиться. Dude, I need a target before I shoot. Put a real dent in that front bumper. Goodbye, cruel bumper. Ага. Jesus, I shot myself! Ugh, I shot myself! Back up, back Stupid up! gun! Hold on, Chloe. Ага. Dude, I need a target before I shoot. Well, Max? How about aiming for the left tire? Adios, spinning wheel of death. Uber cool. I cannot believe this is for reals. My best friend is a superhero. Now it's your turn to bust a cap. I don't know. Всё, Max, your поплыла. nose. Damn. I don't feel so super. Max! Угу. Я хоть і даволі лёгка камуніколі, насамрэч інтраверт. У меня былі сябры, якія здаваліся даволі блізкімі, а потым неяк зносіны на нішто з'ехалі часам з-за таго, што я сама не вельмі падтрымлівала кантакт. Ох. Мне такое You было. freaked me out there. Do you feel any better now? Калі A little. гэта тычыцца такіх Thanks for людзей, то helping гэта не me. так шкада, напэўна. Give me a minute. Too much action for Arcadia? Maybe not enough. This is kind of fun. Scary and stupid, but fun. Let me know when you feel okay. God, this power really messes with my head. Glad I feel normal again. I better go chat up Chloe. Так, треба зрабіць здымак. Look at her. Chloe can even chill out playing with a gun. Треба ракурс, вось. Ракурс, правильно. Здымак. Так, я гэта разумею, і я пра гэта думала, ну, наконт розных перыядаў і ўсё такое. Вось. І гэта вось тая думка, якая дапамагае мне не занадта, напэўна, хандрыць праз тое, што я, напрыклад, з той жа сяброўкай перастала размаўляць, але блин, ну, кшталту мне не так шкада, напрыклад, некаторых людзей з універа, з якімі я мела кантакт там з працы ці пасля, але вось наконт яе шкада, таму што мы былі даволі блізкімі сяброўкамі пэўны час, то бок я з ёй пачала нармальна размаўляць на 3-м курсе універа. І я афігела, таму што мы вось вельмі хутка зблізіліся і сталі проста сябровачкамі, і да канца універа мы увесь час тусілі, і пасля на размеркаванне яна нават да мяне прыязджала. Вось, і я да яе прыязджала падчас размеркавання, і пасля, ну вось пасля мы трохі тусілі, але потым здарыўся каранавірус, і нам асабліва было не да сустрэчаў. Вось. А пасля ўвогуле 2020, і там таксама было не да таго, пасля я эмігравала, то бок усё завярцелася, стрэс вакол, нешта адбываецца, і вось я эмігрую, і ўсё. І мы кшталту з ёй, я памятаю, што перад эміграцыяй мы яшчэ з ёй апошні раз патусілі. Вось.
А пасля ўжо неяк усё пайшло I на wonder if заняпад. Chloe thinks about her father when she looks at all these smashed up cars. Напэўна, у мяне ёсць яшчэ нейкая надзея, што мы можам неяк сябраваць, таму што мне вельмі падабалася з ёй сябраваць. Я кшталту знайшла сабе новых сяброў тут у эміграцыі, але гэта не значыцца, што мне не патрэбныя мае старыя сябры. Ну ўсё, я пашпацыравала, паглядзела на ўсялякае, пасумавала. Так, дзе Хлоя? Okay, looks like you're ready to lock and load. I don't know about this. Are you afraid of getting in trouble? Oh, boo-hoo, Max is afraid. I know you can handle this, and I'm here to guide you. Make me proud, sister. Hey, Thelma and Louise. Or is it Bonnie and Clyde? Excuse us, Frank. Oh, sorry, Chloe. Don't let me get in the way of your bonding. I heard the gunshots and the breaking glass. It's cute that you're playing with guns. Я нават памятаю, што вось сяброўка, дарэчы, мне паказвала менавіта гэту сцэну, каб мяне ўразіць, і я была ўражаная проста неверагодна. Beyond imagination, так бы мовіць. What are you hiding there, girlie? Let me see. Where did you get that bracelet? A friend, and it's none of your goddamn business. You're my business now. That's Rachel's bracelet. Why the fuck are you wearing her bracelet? Calm yourself, all right? It was a gift. No, it wasn't. You stole that shit. Give it to me right now, asshole. You better step back before you regret it, girl. I mean it. You want me to cut you, bitch? Please. Please step back. You're kidding. Put that down. Ну што мы робім? Што мы робім? Так, я забылася. Галасавалка. Галасавалка. Не дуже дэмакратычная, але такія справы, такое жыццё. Толькі зайшоў, о. Ну, вітаю туди. Зараз паглядзім. Лапкавыя магнаты. Усё ў вашых лапках. Ну, не толькі лапкавыя магнаты. Аргана, ты не гуляла? Ці ты гуляла? Мне здаецца, што гэтая гульня можа табе таксама дужа спадабацца. Яно тут пра гісторыю. О, я дужа раю гэтую серыю. Канешне, можна спадзявацца на тое, што я калісьці прайду гэта ўсё на стрымах, а мне насамрэч даволі хочацца. Дужа. Магчыма, мы да гэтага прыйдзем. Таму што гульняў нармальна, валам ужо, то бок. Life is Strange... Вось гэта Life is Strange Before the Storm, Life is Strange 2 і Life is Strange True Colors. Усе файныя, усе можна гуляць.
Ну ось. Калі там выходзіць... Так, стоп. Калі не памыляюся, то Double Exposure, то бок наступная частка выходзіць у восені, то бок насамрэч можна нават паціху распачынаць стрымы. Мабыць, я перагару з Драгонагі і тады буду стрыміць Life is Strange, тому што я насамрэч не супраць пагуляць, знову успомніць, што там, як там, так, навошта я зайшла на Twitch, калі я хацела зайсці ў Steam. Steam. Дзе там моя спіс пажаданага. Спіс пажаданага, ліста жычань. Хвилинку. Капец, у меня столько всего у пожаданым. О, Remember Me на скидоне. Уф. Я, до речі, гуляю Remember Me так само от Don't Not, коли я не помиляюся, але гэта... Блин, где? Sims мне не трэба. Симулятор готования кебаба. Вось, что у меня в списке жаданага. Блин, ты докладно мусить быть Life is Strange наступные. О, до речі, Live бою у меня, до речі, о, боже, ёсць дагэтуль у спісе, а яе ж скасавалі ўжо. І Strange, Double Exposure, і яна у мяне мусіць быць пажаданых. Так. Не, ўжо ёсць. І яна выходзіць 29 кастрычніка 2024. Ну, у нас яшчэ дастаткова часу, каб распачаць марафон Life is Strange, добренько. Страляем, та вы за тое, каб страляць, матка боска. О! Шалёныя. Добра, я зразумела вас. Капздец. Драгонагу. Я, карацей, прайшла на стрымах першую Драгонагу, не прайшла другую, бо задзяўбалася. Зараз я гуляю Інквізіцыю. Ой. Ну, страляем, атрымліваецца. Што ж ты паробіш? That is hilarious. Oh, man. I'll remember you, kid. I'll remember you almost shot me. And you'll wish I had no memory, because I never forget. You have until Friday to pay me. Don't ever pull crap like this again. It'll be the last time you do. Try bullets next time, brainiacs. Я не памятаю шчыра, таму не памятаю. You were awesome. Thanks for standing up for me. Let's blow. My secret lair didn't feel secret today. At least Frank is gone. He won't fuck with us again. He just wants his money. Мне другая частка Драгонаги, ой, яна мяне страшна разочаровала на релізе. І вось, ну вось гульня рэальна, вось у першую частку можна яе перапраходзіць некалькі разоў і будзе цікава. А вось другая рэальна на адзін раз. Вось больш аднаго разу я просто не магу сябе прымусіць праходзіць. Вось, на жаль. У яе ё патэнцыял, і ў мяне ё рэчы, якія мне дуже падабаюцца ў другой частцы. Але, на жаль, цалкам яна даволі душная і невыносная, з неверагоднай колькасцю бэктрекінга, што мяне просто забівае. I wonder how many generations of fashion went through that washing machine. Там шаблоны для падзямелляў. Так. Ну... сюжэт, ён насамрэч неблагі.
мне кшталту падабаецца, ён даволі значна адрозніваецца ад эпічнай легенды, якая ёсць у першай частцы, але з гэтым сюжэтам і пры наяўнасці часу, якой не было у баявэров, можна было зрабіць вельмі файную гульню, вельмі глыбокую, то бок яна мусіла быць распрацаваная ў глыбіню, то бок у дэталя. Калі б там былі прапрацаваныя дэталі, маленькія штукі, было б вось, я ўпэўнена, было проста ачмурэнна. Але ў іх не было часу на тое, каб перапрацаваць дэталі, і ў выніку атрымалася тое, што атрымалася. Мне насамрэч шкада, таму што я вось часам уяўляю, якой магла б гэта быць гульня, калі б выдавец не хацеў выдаіць усе магчымыя сокі выжаць з баявэраў. Гэта магла быць вельмі крутая гульня, але ўжо як ёсць. Так, ну Electronic Arts, гэта рэальна імперыя зла ў сэнсе таго, як яны са сваімі студыямі абыходзяцца. Ну не тое, каб яны першыя ці апошнія. Вось зараз шмат хто так распараджаецца сваімі актывамі, але гэта вельмі, вельмі шкада, вельмі прыкра, што так адбываецца. Вельмі прыкра, што гэта адбываецца з серыямі і гульнямі, сеттингамі, на якія вось не насраць. Гэта штосьці, што вельмі блізкае да сэрца. Эх, я таксама вельмі любіла біявараў. Я вельмі, мой крэдыт даверу да іх вельмі высокі быў. Хаця я не лічу трэцюю частку паганай настолькі, якой я лічуць паганыя людзі. Я лічу, што яна не паганая. Вось, але я спадзяюся, што Veilguard будзе добрай гульнёй, што Electronic Arts далі магчымасць камандзе, хаця там ад старой каманды нічога не засталося амаль, ці не амаль, зрабіць тое, што ім хочацца, а не тое, што хочуць Electronic Arts, таму што яны ўжо даволі шмат атрымалі па шапцы за сваю любоў да мікратранзакцый. Я думаю, што спадзяюся, што гэтым разам будзе трошкі лепш. Хаця б прайшоў для чек-ліста, але быў прыемна здзіўлены, калі інквізіцыю побачыў. Ну, інквізіцыя не без граха, але так. Там на інквізіцыю ім больш часу проста далі і больш грошаў. Нарэшце, яны зразумелі, што зрабіць AAA RPG за 1,5 гады гэта абсалютна немагчыма. Здачу, ну, добрую AAA RPG, ну, нават благую за 1,5 гады, гэта гераізм кляты. Вось. Так, ну всё, я думаю, мы тут зрабілі ўсё, што хацелі, ўсё паглядзелі, паўсюль пашвэндаліся, можна ісці на новы пазл. Прым-прым-прым. I still can't believe you pulled a gun on Frank. That was epic. Так, безумоўна, безумоўна. Вось, прабачце за тое, што паўзу ставлю. Я, канешне, разумею, што гэта, ну, кшталту правільна. Калі выходзіць крутая гульня кшталту трэцяга Ведзьмара, усіх параўноўваць з ёй, гэта нармальна і правільна, але трошкі несправядліва адносна, ну, да інквізіцыі, таму што, ну, вось, пасля таго, як выйшаў Ведзьмар, гэта акей параўноўваць всё, што выйшло пасля, таму што быў пазітыўны прыклад. У інквізіцыі яго не зусім каб было, і калі інквізіцыю параўноўваць з Ведзьмаром, я, шчыра кажучы, мяне гэта вар'юе, таму што, нягледзячы на тое, што і тое, гэта экшн-РПГ, гэта розныя праекты. Вось, Ведзьмар, ён такі, таму што, па-першае, гэта студыя слэш-выдавец, якія маглі рабіць у сваім тэмпе тое, што яны хочуць. Не, ты мяне напужала. Капец. Прабач, котка, напужала. Котку цяпер. Ну, карацей. У іх была магчымасць рабіць тое, што яны хочуць, і да іх не прыходзіў выдавец, які казаў, вось пераходзьце на гэты рухавік, таму што мы хочам, а не таму, што ён файны.
Вось рабіце так, таму што мы хочам, каб гульня прадалася як мага большай колькасці рэгіёнаў і ўсё такое. Яны маглі рабіць тое, што яны хочуць. Так, вядома, у іх ёсць барда. Stop it. У іх ёсць барда, у іх менеджмент ёсць, які таксама можа падсіраць у гэтым сэнсе, але не настолькі пагана, як у Electronic Arts. Яны, вядома, не ў аднолькавых варунках. Страшно. Вітанкі, Гомзічек, вітанкі. Страшно, пасля Драгонагі страшно. У мяне першая Драгонага вылетала ўвесь час. Вось. Ну, карацей, я не лічу, што гэта нармальна параўнанне. Плюс яно не окей. Орел, вітанкі, матка боска, якія людзі. Вось. І гэта па-першае, па-другое, канекціцца да Вядзьмара. Ну, Вядзьмар, у яго па апрыоры будзе больш моцны сюжэт. Па-першае, таму што база, так бы мовіць, больш моцная сеттингу, таму што ўжо кніжкі напісаны. Па-другое... І гэта гаўно, і гэта гаўно, і гэта гаўно, і гэта гаўно. Гаўно. Вось, а па-другое, там адзін галоўны герой, які не без варыяцый, то бок ён не кастамізуемы, кшталту вакол галоўнага героя, які прапісаны, які вось цэментаваны, значна прасцей выбудоўваць сюжэт, таму што не трэба прымаць ва ўвагу нейкія пераменныя. Вось. Таму гэта не зусім справядліва. Вось, адносна Драгонагі, плюс Вядзьмар ужо да трэцяй часткі стаў культавым персанажам, ну, для гульцоў, а Інквізітар гэта ўвогуле гык з гары. Хто такі, невядома. Ну, карацей, я лічу не вельмі справядлівае параўнанне. Вядома, калі іх параўноўваць вось так усляпую. Параўнанне будзе не на карысць Драгонагі, але я не лічу гэта справядлівым. Гэта проста на першы погляд. Гэта падобныя гульні, але не халеры. Сцэнідальна, але несправядліва. Ну так. Ну, я кажу, Рыл. Гэта несправядлівае параўнанне. Яно нібыта просіцца, гэта спакуслівае параўнанне, але яно несправядлівае. Гэта маніпулятыўная херата. З чацвёртай часткі чаго мы гарым? Не, мы абараняем трэцюю Драгонагу. А наконт Вейлгард я не бачыла нічога пра яе не ведаю, ну, акрамя вот дробязяў, якія мне трапіліся. Вось, я ўжо, напэўна, мушу запісаць відос на YouTube і TikTok, чаму я не гляджу, і чаму я нічога не ведаю, і гэта моя прынцыповая пазіцыя. Вось. Я не гляджу трэйлеры ніколі таго, што мне цікава. Параўнанне з Skyrim. Ой. Just rewind time in your hand and stick that barrel right up Frank's ass. You have the power! You're gross. Don't fall. I'm just glad you were here. Me too, I think. Chloe, why the hell are you hanging around scary Як losers справи, like Гомзик і Орел? It's weird. Let's take a break and I'll talk. Як життя-буття. Гомзик Калістрим. Feels like a different world, huh? I wish we could stay forever. Can we build another pirate fort and keep the world out? We need a new secret hangout. At least Frank wouldn't find us. О, смачно Are you їсти. okay, Max? Блін, ну це не смішно. Чоловік справді помер. I'm still freaked out about what happened. Гейм Джем у п'ятницю праз 2 тижні починається. О! But Frank isn't as hardcore as he fronts. All he cares about is his cash, stash, and mangy dog. Chloe, did you see what just happened? I almost shot him. I know I could rewind, but Chloe, this is not playtime. No more guns. Блін, я сталкер. Кшталту, мені цікаво, я не гуляла. Ну, я гуляла першу частку вельми давно, і я не пройшла. Вось. Мабуть, трэба паспрабаваць, асабліва калі ўлічыць, што беларускі пераклад з'явіўся.
Вось. Я Anyway, чакаю, мне Frank просто and I цікава, таму што ну, з аналітычнага пункту гледжання не каб пагуляць, а проста паглядзець, што атрымалася. Вось. Мне проста некаторыя тэорыі, я знову ж, я не гляджу трэйлеры і ўсё такое. Мне некаторыя тэорыі, што там можа быць і чаго быць не можа. І мне проста цікава будзе праверыць, наколькі мая тэорыя справядлівая. Вось. Ну і плюс ўсё адно, ведаеце, я вот подумала, що ж такі сталкер у 2007 годзе у нашым рэгіёне ён стварыў сапраўдную рэвалюцыю. Вось. І надзею на AAA геймдэв, у прынцыпе, у пастсаўке. І таму вельмі цікава паглядзець на, так бы мовіць, новую генерацыю таго, якімі могуць быць AAA гульні. Ой, дзякуй. Малаток не гуляў сталкера. Працуе. Монтажыць. Ён нешта монтажыць. Hung out? You don't mean you... no, we didn't have sex. Gross, man. He never even tried. I just made the mistake of borrowing money so Rachel and I could bail out of here. That's it? No. I want to know how Frank got Rachel's bracelet. What do you think? I don't know anymore. My brain is so fried from all this. I need a mental enema. It's so weird talking to you about this insane crap. We haven't hung out this much since we were Цікаво, 20s. што ён It's монтажыць. like no time has passed. I wish Rachel was here to meet you. Do you think that Rachel and I would have been friends? You're not that different. She has a great eye for images and for art. Plus, she's a smartass like you. We would all be hella best friends forever. I know she must be as cool as you are. I have no doubt we'll meet soon. Railroad tracks always make me feel better. I have no idea why. Kerouac knew. It's the romance of travel and movement. The sound of the train whistle at night. Look at the beat poet here. I'd rather be a good photographer. You are. You just have to stop being afraid. Perfect. Ой-ой-ой. The train. Ой-ой-ой. Oh shit. Бяжы. Так, блин. Холера. Пачакайце. Я не готовая. Мне трэба падумаць. Вось, гэту штуку трэба ляснуць. Блин. Стресс. Захрасла. I can't even move it an inch. Так. Awesome. It's not locked. Блин. Come on, Max. Hurry. I better find a tool to cut those wires. Блин, гэта падняцца трэба вось туды. Зараз. Shit, I can't budge it at all. О!
I don't know. This looks way too heavy. And damn, something is blocking the drum. Ну, вось жартаваў, і ўсё, жартачкі скончыліся. Не. Так, гэта застанецца з ёй. А, не, холера. Так. Не. О, готовая, наша. Now I can pull a total MacGyver. Блін, напевно, я дарма сюди полезла. Блін, як спуститься, куди йти? Все, я заблыталася. Блін, ну ми можемо пустити цягнік з рельсів, а ми можемо його нормально перенакірувати. Курва. Ну я поспробую нормально вирішити ситуацію. But which wire to cut? Червоне. Реш. Now that's the right cable. Nice. Come on, Max! Yes, I did it. You okay? You saved me again. Crazy. Now we're totally bonded for life. Damn, that was close. Aren't you glad I took you away to a nice, quiet, desolate spot? It was cool to spend time in your lair, but I have to get back to school before my next class. Since you're the mysterious superhero, I'll be your faithful добренько, companion. я поспробую. Я... Might not last, Ну, Chloe. That's okay. Мне вельмі хочется пройсці. Я спадзяюся, што ў мяне атрымаецца. Я не ведаю, праз 2 тыдні... Чакай, 2 тыдні ў пятніцу? Да, я свой графік праверу. Блін, у мяне пакуль што там нічога няма. Але калі... Блін. А 8 гадзіне тэмы адкрываюць. У пятніцу? Я не ўпэўненая, але я дуже спадзяюся, што змагу прыбегчы хаця б на невялічкі час. Мне там проста... Карацей, у мяне планы на выходныя, на тыя... Блін, я, дарэчы, паеду ў Труймяста. Го тусіць. Вось. І... Карацей, ну, я думаю, што я паеду ў суботу зранку, то бок у пятніцу вечарам, калі ў мяне не будзе працы, то буду вольная. Я паспрабую сабе выбіць адсутнасць працы, вось, і завітаю абавязкова. Нават на памінку сабе. Давай зараз, прабачце, што я зараз ад стрыма адцягнулася, але давайце я сабе проста адразу на памінку лясну праз 2 тыдні у пятнічку. Шо, гэта 5-га. Дадаю... А 8-й гэта 20. Game Jam у Гомзіка.
Все. Цяпер я не забудуся. Я прыйду. Ой, дзякуй вялікі. Файнага табе вечара, файнай гульні. Людзі, канечне, трымаюцца нарму такой сітуацыі, але адрэналінчык павінен быў ёбнуць. Хутчэй за ўсё, ён і ёбнуў. Чаму ты думаеш, што ён не ёбнуў? Right on time for my art lesson. Thanks for coming with me. Блін, ёй яшчэ на заняткі пасля гэтага. Nothing exciting ever happens to us, right? Listen, your rewind power has to be connected to that snow yesterday. That might explain your tornado vision. Explain what? Snow equals a ginormous twister that takes out Arcadia Bay? You're high. Wake up, Max. You saved my life twice now. You altered the course of my destiny, yours, and whoever. Do you know about chaos theory? О, теорія хаосу. It means shit happens, right? No, crazy shit happens. Because it can. And will. Why me? I'm just a geek girl in some small town. A perfect example of strange attractors? Don't they teach you kids anything at Blackwell? Ну, глядзі. Усе по-рознаму рэагуюць на стрес. So let's party with your power, Rockstar. Вось Макс, яна даволі трывожная. Наколькі я бачу, трывожныя людзі часам у стрэсавых сітуацыях наадварот супакойваюцца. Я вельмі трывожны чалавек. І калі здараецца экстрэмальна стрэсовая сітуацыя, вось бываюць стрэсовыя сітуацыі, дзе я панікую, а часам вось здараецца абсалютнае гаўно, і ў мяне такое цвярозае мысленне, такое яно вось яснае, таму што я заўсёды пераймаюся трывогамі, і кшталту мой мозг ужо прыдумаў, што рабіць. Вось, добра. Прыклад, калі я на пратэсты хадзіла, я магу пра гэта казаць, бо я ў Польшы, ўсё адно на мне крымінальная справа. Карацей, калі я хадзіла на пратэсты, то вось у экстрэмальнай сітуацыі, калі там трэба бегчы, вядома, у мяне адрэналін быў на месцы, і ён у мяне з'яўляўся, але кшталту мне было не трывожна. Я даволі хутка ад гэтага адходзіла з-за выключэннем некаторых сітуацый, калі гэта было занадта жорстка. Вось. Ну, нотка нервовасці ёсць, але яна нават не заўсёды і была. Вось. Ну, кшталту, у мяне мозг даволі ясна мысліў у гэтыя моманты, у мяне не было панікі. Я адразу ведала, што рабіць, і не заўсёды ў мяне была нервозасць. Я магла, у Твіттер толькі напісаць смешны жарцік. Потым. І ўсё. Ну, кшталту, гэта не абавязкова. I have a little time before Mr. Jefferson's class, so I can do some wandering. Mr. Jefferson. So are you going to that Vortex Club party? Like I would miss it. I have the sweetest outfit. Justin always looks stoned. Ну шо? Sir? Oh, hello, Max. I hope this isn't about the alleged gun incident. Где котка? Згубила котку. No. Never mind. Glad to see you weren't about to accuse another student of something or other. Now, if you'll excuse me. Ты пошел ты в сраку. Blackwell sure takes its swimming seriously. But otters are... Hello, Zach. Sup, Max? It's weird to not see you without your camera. I'm always taking pictures with my eyes. I bet. As long as you don't talk to everybody about all that shit with the sext in Victoria. I won't. That's what Victoria wanted. Yeah. I noticed she kind of set up her own drama, even if it fucks her over. Weird. She doesn't have to, though. That's what I don't get at all. When she's hot, rich, talented,
What more does she need? Anyway, see you at the game Friday, Max. Нормально, чал. Ну, Віктора усіх заділбла трохи. So insane. Seriously. Hello, climate change. О, постери. Courtney will do anything for Victoria and the Vortex Club. Hey, Courtney. Ciao, Max. No photos, please. I have to come up with a guest list for a Vortex Club soiree. Really? Oh, like you care. I'm not anti-soiree. You seem anti-fashion, though. A Vortex Club party has a strict dress code. Do you even have a dress? Sorry, but nice try. Зараз ми її на місце поставимо. Hey, Court. Ciao, Mac. Oh, like... I'm sure the Vortex Club has a dress code. As you can see, I would need your advice on what to wear. Thanks, Max. I didn't think you noticed high fashion. Tell you what, I'll put you down on the guest list. Fashion and is before my the party, I can give profession. you some tips. Cool. Thanks, Courtney. Сам же гэта блага, што мы карыстаемся сваёй моцай дзеля такой хераты, як сацыяльныя кантакты. Ну, кшталту сацыяльныя кантакты гэта не херата, але гэта дробязь. Excuse me, Mr. Madsen? Так. I know things got a little heated yesterday in Chloe's room. Was that really your reefer? Блін, ну, холера. Добре, я скажу No, правду. it belonged to a friend of mine. Are you gonna bust me now, Mr. Madsen? Even I'm not that much of an asshole. And I am sorry about yesterday. I was wrong, but upset. Cannabis is not a big deal to you, but it has been to Chloe. You're a combat veteran. She's no threat to you. If I didn't care about her, I wouldn't care at all. When I was her age, I was out raising a lot more hell. She's better than that. All you kids are. So is Kate Marsh. But you treat Kate pretty bad. You stepped between us at a pretty bad time. She's another matter entirely. Kate hasn't done anything wrong. Max, this isn't just about Kate Marsh. My concern is for the safety of all Blackwell Блін, students, ось including хочеться you. обміркователь. That'll take Спойлери more для than surveillance Орегана. cameras. It will take more than Ms. Grant and her petition to find missing students. Насамрэч, калі падумаць, у гэтай гульні вельмі класная, Unless you ну, know something about Rachel Amber that nobody else does. I don't want to галоўны матыў, вось, галоўны сюжэт, гэта што здарылася з Рэйчел Эмбер і што, адкуль у Макс гэтыя сілы, што адбываецца. Вось, гэта два галоўных пытання, на якія вось мы намагаемся знайсці адказ. І як гэта ўсё звязана. Вось, і мне падабаецца, вось, калі падумаць пра сюжэт, асабліва калі ўжо гуляў у агулам. Вось, тут вельмі класна зроблены сюжэт, вось, з дэтэктыўнага пункту гледжання. Так, літаральна. Ну, тут жа ёсць адсылкі да Твін Пікса, літаралі. Вось, карацей, у тым сэнсе, што вось гэты дэтэктыў тут файна зроблены, таму што тут ёсць шмат дзеючых асоб, у кожнай ёсць пэўная роля, вось, напрыклад, у Дэвіда Мэдсена, у тым сэнсе, што яны ўсе вельмі класна блытаюць сябе. У тым сэнсе ты бачыш усё, ну, все дзеючыя асобы, яны неяк завешаныя ў гэтай справе, але наратыў так файна цябе блытае, пры тым, што некаторыя відавочныя рэчы, яны відавочныя табе адразу, а некаторыя рэчы даволі невідавочныя. І гэта вельмі класны сюжэт прапісаны, вось нават не з эмацыйнага пункту гледжання, хаця з гэтым тут таксама ўсё вельмі няблага, вельмі класна, але халера, вось менавіта вось гэты кор асноўны, то бок рухавік сюжэту і таямніца, якую трэба разгадаць, і яно тут вельмі класна зроблена і файна трымае інтрыгу. Гэта вельмі файна. Вось нават зараз я ведаю, чым усё скончыцца, але мне так цікава назіраць вось за персанажамі. Гэта круто.
О, ён мемчыкі нам дасылае. Ну вось кшталту, канешне, ён шэйдзі хлопчык, але ён мемчыкі з катамі дасылае. Ну, тут плюс бал. Менавіта таму я калі я праходзіла ўпершыню, то я з ім замуціла, таму што яшчэ вось гэтую карцінку, гэты мем з вучоным катом, вы ж яе бачылі ў кантакціку, я яе бачыла. Рэальна гэтую самую карцінку, то бок. Просто канон. I still have time. Мы можам завітаць да Уоррена, так. Не, ну гэта больш стары коцік. Таці, слухайце, зараз, так бы мовіць, для зумераў пакажу. Вось гэты коцік. Давайте я пагуглю. Я адразу знайшла. Божахна. Моя ж ты прыгажосць. Абажаю. Паказваю. Вось гэты мем. Вось ён. Вось гэты коцік. Гэта вось гэты мем. Мя. Мне падабаецца, што ён тут такі пазнавальны ў гульні, то паглядзіце, вось ён. Тутака, і вось ён ужывую. Файныя дэталі, што гэта сапраўдны мем. Miss Grant is so cool and smart. She defines the word teacher. Ну што, дапаможам Уоррену не лахануцца. Hey, Warren. Are you okay? You look thoughtful yet confused. Maxwell Silver Hammer. Perfect timing. I need help with this chemical experiment. Asking me for help means you're screwed. I have to add either a bit of potassium or sodium. It's up to you to decide, Dr. Max. Вось, што нам дадаць? Мне здаецца, мы мусім дадаць ввогуле штосьці іншае. Што гэта хернём туды? Захерачу. Лясні. Дадамо. Што, чат? Файна. В сэнсе я не ведаю. Не, гэта не адказа, не быль, не. Гэта не сур'ёзна. Давай. Рызыкуй. Жывем адзін раз. Давай. Што дадамо? Можам вырашыць усё з дапамогай дайсу. Хоба-хоба. Патасіум. Усё, я зразумела. Давай, патасіум. I'm not sure why you're letting me decide your fate, but go potassium. Potassium it shall be. If this works, you get a free hug. Weird science. Дакладна не тое. Think, big brain, think. This can't be that hard. Bring me the brain, Igor. Hey, Warren. У яго яшчэ, бачыце, у яго на цішотцы скрыначка і яка кажа мяу, то гэта кот Шрёдингера. Што мы закидываем? Мы можам яму сказаць больш патасіуму. Так. I actually think you should use a lot of potassium. Так. I mean, a shitload. See? Look at that smile. You're going to become a scientist yet.
Let's do this thing. Кабзда тобі, Уоррен. She blinded me with science. Yes! That was a blast! But let's keep it a professional secret. Cool? Ні, ну ми можемо йому допомогти. Ми йому не зовсім допомогли. Ці ми йому допомогли таким чином. Що він хотів увогуле зробити? Я Here's Mr. забулася. Wizard hard at work. Hey, Warren. Maxwell Silver Hammer. А, Asking me for help means you. Have that. блін, ну гэта, напэўна, лепшае было. See? She blinded me with science. Дык, а што, мы правільна зрабілі? Hi, Miss Grant. Funny, I was just thinking about you, Max. Thanks again for taking a stand against camera surveillance. Ага, мы подписали, Every каб signature камер не counts. было. Miss Grant, can I ask you a possibly dumb science question? Ага, ось мы You know my можем stock адказ teacher answer. даведацца. There are no dumb questions. Ask away. Would you add potassium or sodium to a chemical mix for this week's experiment? Neither. Unless you want a face full of powder. I would add chlorine. Хлор. How's your campaign going? You signed the petition, now it's your campaign too. Thanks for stepping up. More people would rather send a text than sign a petition. That's how they keep us all distracted. Nobody will notice cameras on every square foot. I know. I really hope you keep those cameras from taking over Blackwell. Max, with students like you, we sure will. I'm sorry, Miss Grant, but I have to get going. Go on, Max. We'll talk again. Real soon. Так, мы адкруцілі размову з ёй, адкруцілі размову з ім. Зараз мы яму ўсё падкажам. Hey, Warren. Не тое, каб нам трэба, мы Have не that. намагаемся пакарыць ягонае сэрца. Wrong, Warren. You need to add chlorine, not potassium or sodium. Chlorine? I didn't think of that. Can't argue with a confident scientist. Let's try it. Eureka! She's got it. No, you got it. Don't be so modest, Dr. Caulfield. That was Всё, fun helping Warren. готово. He's pretty Блин, cute реально using хочется full-on собрать beast себе mode. цяпер гэты канструктор. Я думала неяк зрабіць гэта на стрыме, магчыма, я гэта лепа зрабіў, але магчыма, я гэта зраблю і сама недзе на выходных. Leave me alone. So you can't You help have to me? talk to me. О, I'm trying. містер But you have to Джеферсон. understand my position. Why? You don't understand mine. Nobody does. Эй, Кейт. Ну, не хоче розмовляти з нами. Sorry to bother you, Mr. Jefferson. I'm only bothered when you avoid turning in photos. But you know this. So what can I do for you, Max? Just between you and me, I'm worried about Kate Marsh. That's no secret. Word on the street is that you and Kate had a little confrontation with our security chief yesterday. Not exactly. Never mind. Sorry. I have to go and work on my photo. You can talk to me anytime. And Max, can I talk to you about Kate? I assume you know about this viral video? Kate is freaked out by all of this. She can't do homework while she's being tormented on a daily basis. What if Kate brought this on herself? She means well, but maybe she doth protest too much. She seems like she's holding back the truth. Have you talked to her? Мы яму прызнаемся, што яна нам штосьці распавяла ці не?
Не-не-не. Кагосьці яшчэ ёсць нейкае меркаванне. Я магу не націснуць, а мабыць, хтосьці хоча. Все ж таки, містер Джефферсон. Ну, кшталту чаму не? Важна для нас, ці мы штосьці распавядзем ці не. Хедхампер. Добра, я просто тады скажу не. Таму што больш ніхто не выказвае свае думкі. No. I just don't want Kate Marsh to be the next Rachel Amber. Rachel Amber? What does she have to do with Kate? With all her missing persons posters around, it's hard not to think of her. I miss Rachel too. Страшно. But think about yourself, Max. Principal Wells told me about what you said happened in the bathroom. That was a private conversation. Not that I wouldn't tell you. This is a serious accusation, Max. So you don't believe me? I would never make something like this up. I hope so, Max. But it's easy to point fingers. If Mr. Madsen claims you might be a pot dealer as he did, should I believe him? Listen, should I... Excuse me, Max. Hello? Yes? Hold on. I have to take this, so just go into class and I'll be there soon. Stella is smart to stay out of all the drama. Tina, you are out of control. I guess I'm out of time to turn in a photo for the contest. Irony. Ну, сапраўды не да таго зараз. No time to talk, Max. Posing in progress. Do you think Max will be Ось pissed we're гэтыя sitting at багатыя I'm дурні sure. размаўляюць. Be quiet, Victoria. We have a master snitch and liar here. Did you think we were best friends forever or something? Not at all, Victoria. Max is such an attention whore. You would know. Can I sit down now? Oh, please do. Take a selfie of this moment. Yeah, Max, so I won't forget you. Assholes. Это вы такие разумные. That was amazing when Mr. Jefferson took У the class picture the школцы. first week. Even though I didn't want to be in the picture at all, it was fairly fucking cool to watch him at work framing us. Лохи. У житті вам кабзда. Okay, why is David taking photos of Kate? Now this is so wrong and weird. What up, Max? Hey, Warren. I saw Kate earlier and her eyes were puffy from crying. Kate has a lot on her plate. I didn't know what to say and she didn't tell me anything. Okay, I know you love me, but if you're not in this class, beat it. Everybody else, please sit Maybe down. I'll We see have a you lot later. to cover today, and so little time as usual. I see all the usual suspects here. Anybody seen Kate Marsh? I think everybody has seen Kate Marsh by now. She's not feeling good. Sounds like you're giggling about a video gone viral. Maybe it involves a student? Or a friend? I wonder how it would feel to have false images of yourself. It's cool that Mr. Jefferson published his own little book of photo tips. Хлоя нечто написала так. No smartphones in class, Max. Put Oops. that away. Usually, people need something to judge, so they never take a good look at themselves. We can thank reality TV for some of that. In the end, we can only Kate blame will ourselves miss for class now. participating. I'm worried about Speaking her. of participation,
There are a few souls here who get to enter a photo in the contest. Like Max Caulfield, for example. Who I know can't wait to enter, right? I'm sure you read the syllabus like it was a Harry Potter book, so you must know today. It's cool that Mr. Jefferson published his own little book of photo That tips. beautiful word about the contrast between light and dark. The shadow play that gives photography such visual power. It's basic yin and yang. Black and white images are effective precisely because of their contrast. Although we don't technically see in months. Yo! Some crazy shit is going down in the girls' dorm! Zachary, Check it! do not come into my class like that ever again. Listen, everybody remain seated. Драма is real. Dismissed. Is this for real? It's flipped out. I didn't think she was that messed up. Бежим. Kate! No! She can't die. She can't. Not again. Not now. I have to try something. I won't be able to rewind again and again. Як тяжко йде. Keep going, Max. You can do it. Давай. Блін, пробачте, тут эмоцыйны момент поўна. Але мне так падабаецца, што вось усе гэтыя цяжкасці ў перасоўванні яны перадаюцца праз вось гэтыя засветы на плёнцы. Гэта, у прынцыпе, вось гэты канцэпт фатаграфіі як моманту ў часе і ейная суперздольнасць і ўвесь гэты дызайн візуальны, гэта так усё файна спалучаецца, вельмі крута. Ўсё ж такі класная канцэпцыя. Вось бачыце? Добра, я не буду тупіць. Идем. Yes. Вы готовы, дети, да сур'ёзнае гаўна? What are you doing here, Max? Stop! Don't come near me. Not now. It won't work. I don't have any power. Now I have to do this by myself. Max, seriously, don't come near me. I will jump. Okay. I'm right here. Kate, please. Oh, Max, I know you want to help me. I love that you stepped up to David, but it doesn't matter now. Nothing matters. Што мы кажам? Я думаю, што файны варыянт Б. Што ты маеш значэнне і не толькі для мяне. Просто я ў сваім праходжанні, калі першы раз праходзіла, так бы мовіць, у сваім каноне, я не змагла яе выратаваць. Яна памерла. Але мы можам. Так, калі я памылюся, то, канечне, кабзда. Это ўжо ўсё фінал. Яна памрэ. Давайце Б. Мне здаецца, файны варыянт. Я б, напэўна, гэта лепшы з гэтых двух. You matter, and not just to me. I do want to believe that. Kate,
Your life is still yours. And we can get through this together. Let me help. Like I helped by erasing all that crap people wrote on your room slate. I'm glad to hear you worry about me. That makes me feel better. Так, мы можем ёй сказаць. Ты моя сяброўка, і другое, я с тобой. Блин, ну я нават не ведаю. Гэтыя варыянты, яны такія падобныя. Для мяне гэта і то гэта аднойка, ну, кшталту аднолькавая. Ну, кшталту. Напэўна, ты моя сяброўка, напэўна, лепш у тым сэнсе, што гэта лепш, чым я проста буду з табой. Напэўна, давайте. Of course I worry. You're my friend, Kate. I did feel better talking to you on the phone. I always feel like you really listen. Kate, please trust me. Come stand by me, okay? I can help you now. I know I can. The fact that you don't care about that video and would come up here to stop me means a lot. Давайте, так, у нас ёсць два варыянта. У гэтым замешаны Нейтан Прэскот, залатое дзіцятка. Ці цябе гэта накачалі наркатой. Я за Б, таму што мне здаецца, што калі казаць пра X, ну, першы варыянт, то яна спужаецца, таму што гэта дзіця найбагацейшай сям'і ў горадзе. А калі мы вось скажам, што яе наркатой накачалі, то гэта нібыта апраўдвае. Так. Вось відэа, ёй падкінулі наркаты, карацей, яе паклікалі на вечарыну, на імпрэзу зачыненую, вось, закрытую. І ёй падкінулі наркаты ў напой, і яна, карацей, паводзіла сябе бушалёнай і там смакталася з усімі за пар, а яна ўвогуле, ну, супер сціплая дзяўчынка. Вось, гэта ўсё знялі на відэа, і цяпер яе буляць. Я, напэўна, за другі варыянт. Што вы думаеце? Мне проста падаецца, што першы ён, ну, страшны, у тым сэнсе, што калі сказаць, што у гэтым замешаны вельмі хтосьці важны, я б, напэўна, таксама, ну, вось, падумала не ў той бок. У тым сэнсе, у бок раблю сальтуху. Поехали. I care about you because I believe you were drugged. We will find out who did this and make them pay. You sound so persuasive, Max. If only... Kate, I believe you. Will you believe me? Please, you don't have to do this. Max, I'm in a nightmare and I can't wake up. Unless I put myself to sleep. Then everybody at Blackwell can post pics of my body. I'm already on the internet forever. No wonder they call it a web. Nothing can ever get out. Like my video. I wish I could go back in time and erase everything. Карацей, што мы можам ёй сказаць? Мы можам сказаць, відосаў мільярды. І будь моцны, мне здаецца, хуёвы варыянт адразу. І усе забудуцца таксама хуёва. Блін, усё хуёва. Першае выглядае як зняцэньванне, другое як накінь, ну, кшталту. Гэта не тое, што ты кажаш чалавеку, які стаіць на краю даху. І апошняе, бля, усё хуёва. Мне здаецца, зараз важна валідзіраваць ейныя пачуцці, таму што гэта сапраўды сітуацыя, ну, трэцяя гэта брехня,
кшталту я б валідзіравала ейныя пачуцці, таму што я б ёй сказала шчыра, я ўвогуле не ўяўляю, што значыцца апынуцца ў гэтай сітуацыі. Гэта абсалютны пиздец, бля, напэўна, яна памрэ. Хуйня нейкая. Магчыма, мы проста прасралі магчымасць знайсці нармальны варыянт, таму што тут, напэўна, мусіць быць нармальны варыянт пра яе сям'ю. А мы ўсё прасралі. Ну, караце, я б валідзіравала ейныя пачуцці. Вось. У тым сэнсе, што гэта супер хуёва. Вось. І, шчыра кажучы, я сама б не ведаю, як бы я адчувала сябе ў гэтай сітуацыі. Але, ну, кшталту, калі ты памрэш, то, ну, блін. Кшталту я разумею, навошта яна хоча памерці, па-першае, каб усё скончылася, а па-другое, каб людзям стала яе шкада і яны адумаліся, але яны могуць адумацца і па-іншаму, калі мы знойдзем вінаватага. Вось. І ўсё такое. То бок людзі могуць адумацца, але для гэтага не абавязкова паміраць. Вось. Праблема ў тым, што не пра месца пражывання. Праблема ў тым, што яна з вельмі сціплай хрысціянскай сям'і. І калі яны даведаюцца пра тое, што ў яе ўвогуле ёсць такое відэа, ейная царква ад яе адмовіцца, хутчэй за ўсё. Ейная сям'я таксама можа да яе пагана ставіцца. Ну, то бок яна яшчэ і праз гэта вельмі турбуецца. Кшталту, гэта абсалютна не пра яе тое, што адбылося. Вось, і гэта абсалютна зруйнавала, ну, не толькі яе псіхалагічна і фізічна, але і гэта можа зруйнаваць усе яе сацыяльныя сувязі. Блін, мне здаецца, нам кабзда. Мне здаецца, тут мусіць быць варыянт пра сям'ю, але ў нас яго няма. Ну што, ну... Ой. Ну што, херачым? Why, бля. Мне просто так... Я зараз так хачу, каб яна не памерла. Але калі яна памрэ, я буду вельмі сумаваць. Тут жа нельга нават час вярнуць. Калі яна памрэ, дык яна памрэ. Блін. Так, спадарства, актыўнее. Напишите, хто што думае. У нас 2 за Y і 1 за B. І ўсё. Значыцца, мне не падабаецца ніводны з гэтых варыянтаў. Мне здаецца, у нас няма правільнага. Але я хаваю. Все, давайте Y. Kate, this is our chance to beat the bullies. That's the only way we can win against them. О, ну, в принципе... Really, Max? I don't believe in miracles anymore either. Now I do. You're part of the reason why. If you come down with me, I can tell you more. You're such a good person, Max. Even if you're full of crap. Зараз буде саме жесть. You're my friend. Яна погодилася. No. Nobody cares about me. Nobody. Блять. Я не читала. Так. Я спужалася ў сраку. Так, у нас магчыма, зараз магчымасць трошки наебаць сістэмам. Хвілінку.
Я читала, я не читала все, што звязана з ейнай сям'ёй, але я брала нібыта ў рукі гэтыя нататкі і лісты, таму мы можам зараз паглядзець ліставанне з ейнай сям'ёй. Вось. Read. And the light shines in darkness, and the darkness comprehended not. Katie, you'll be always my brightest light again in the dark. Hugs and love, pop. Ага, гэта бацька ейны. Бацька ейны вельмі любіць. Так. Dear Katie, no spirit or devil could have prepared me for what you have done in that videotape. Oh. Карацей, ейна цётка хуёва себе ставіць. Вось бацька яе падтрымаў. Значыцца, бацька яе любіць. Kate, your father and I just received a rather disturbing call from Principal Wells about you and some party video. Our concerns about sending you to Blackwell seem justified. Please call us after your classes this evening so we can fully discuss this matter. We hope you haven't brought shame on you or our family. We'll pray for you and expect you to pray for forgiveness your mother. Мама так само гауна. Ну, яе яшчэ ёсць сёстры, і яна іх любіць. Ну, кшталту, нібыта альбо бацька, альбо сёстры нармальны варыянт. Так. Я думаю, альбо сёстры, альбо бацька. Ну, бацька яе нібыта падтрымаў. Калі я не памыляюся. Sisters? Анібель, ты сур'ёзна ведаеш, ці гэта зараз тык? Бо я не памятаю, капздец. Як напружана. Думала, ой, зараз падчылім на стрыме, я і забылася, што тут так напружана. Падтрымаў цытатай з Бібліі, але ён падтрымаў яе. Ну давай, сёстры, давайте, можа, бля, дакладна? Ну, сёстры ёй нібыта нічога не напісалі, альбо я просто гэта прапусціла. Ну, сёстры у яе вось ёсць здымак з сёстрамі, дзе адназначна яны нейкія блізкія. And the light shines in darkness, and the darkness comprehended not. Ну, так. Кэці, ты заўсёды будзеш маім найсвятлейшым агеньчыкам у цемры. Ну, то бок, гэта гучыць як файныя стасункі між бацькам і дачкой. То бок, давайце за бацьку. Всё. Давайте. Kate, I saw that card from your father. You can count on it. He clearly loves you without question. Dad does care, even though I hurt him. He's the only one I know who believes in me. Мы гэта зрабілі. Гэта вельмі цяжка. What are you talking about? You saved me from talking in class. Уф. Ля, мы гэта перажылі, чат. I know today was difficult for everyone. Ой, but так, I'm так. so proud of the way Blackwell pulled together to save a young girl's life. Of course, you're quite the hero for getting Kate to come down, Max. I didn't do much. She's modest. Like a real hero. Yeah, real hero. As principal of Blackwell Academy, I take my duties seriously.
Ми малайчинки, I take the ви well-being of every малайчинки. student more Ми далі ради. Ух. What happened today should never happen in a hall of wisdom and knowledge. Mr. Madsen, as our head of security here, those roof doors should always be locked. That's just standard operating procedure. They were not. And that is indeed your responsibility. Mr. Jefferson, I know you can't be expected to know what your students are going through. But Kate has assisted you in class, so you should have known something was amiss. Mr. Prescott, since you are responsible for the Vortex Club parties, and since Miss Marsh did attend your last party, you'll have to answer some more questions. Miss Caulfield, why exactly were you on the route with Kate Marsh? Did she tell you her plan? Or anything at all? Please, tell us everything. Что мы откажем? У нас запытывается директор. Чаму мы былі на даху разам з Кейт? Ці яна нам штосьці распавяла? Скажыце. Варыянт 1. Дэвід, то бок гэты вартаўнік, слэш айчым Хлоі, на яе наехаў. Другі варыянт. Джеферсон. Праз Джеферсона яна плакала. І Нейтан яе накідаў наркотыкамі. У прынцыпе, ўсё гэта праўда, але мы зараз абіраем, так бы мовіць, нашага ворага. Ну, не ворага, а хто першапрычына. Ну, вядома, мне здаецца, першапрычына Нейтан, але ўсё гэта праўда. Ну-ка, чацік, варыянт зараз. На каго мы напацучым? Так, на каго пацучым? Каго зліваем? Дэвід. Поехали. О, Арыгана, пачакай, будзеш без стрэса. Ну, калі што, дабрана, дзякуй вялікі, што завітала, вельмі прыемна было цябе бачыць. Што ты за кліп зрабіў? Ну, давай. What is Dr. Caulfield? Ой, дзякуй. Гатова. Дзякуй вялікі за кліп, мне падабаецца назва. Дзякуй вялікі, Краш, за кліп. І так, я ўжо дадала напаміналку у чат, але мне будзе вельмі прыемна, калі вы будзеце рабіць кліпы. Вось, не толькі таму, што я з іх буду рабіць тиктокі, і мне так значна прасцей, калі ёсць кліпы, на падставе якіх я гэта магу рабіць, але ў прынцыпе мне вельмі прыемна, таму што, ну, я спадзяюся, што стрымы бываюць час ад часу файнымі, з цікавымі момантамі, і калі вы бачыце цікавы момант, цісніце кліп, каб я ведала, што гэты момант цікавы, вам было там смешна, весела, напружана, вось. Будзе дужа файна. Ух.
Фух. Напружено. О, дякую за водичку. І за розтяжечку дякую. Пішов зливати лапки. Ти давай зливай лапки на голосовалку так само. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. О-о-о. Кто такая курва, что проголосовала за Джефферсона? Ну, я не ведаю. У нас анонимное голосование. Все. У нашей выборчей комиссии никто не глядит на бюллетені. В тому сенсі на подписи. На бюллетенях же нема, до речі, подпису. Там нема увогуле ніякої ідентифікації. Так же? Бляха, я вже не пам'ятаю, як виглядають бюллетені. Блін, я гучала. У нашій виборчій комісії ми не глядимо на бюллетені, ми просто малюємо результат. Вельми по-білоруську. Дуже. Кого зливаем? Нейтан Піздюк! Краш задонатив на Нейтана. Матка боска. Не халерт сабе. Гэта ты ўсё зрабіў? Бляха. Ну зливаем Нейтана, значится. Все. Зливаем. На, Нейтан. All I know is that Kate was at a party and Nathan dosed her. She got wasted and kissed some boys on a viral video without a clue. I dosed her? Without a clue. Have you seen the video? Whatever. Kate was loaded and You're a playing liar. the field. You told Kate you took her to the emergency room. I said I was going to take her to the ER. She sobered up eventually. Bullshit. Something happened to her and you know it. How about we talk about you waving a gun Ну, in все the girl's правильно. back? Бачиш, я стримерка, у меня тут под боком старшиня ЦВК. Careful, Mr. Prescott. I have been told of this alleged gun incident, Пригрети. and I have to admit Пригрети. that the video in question was sent to me by multiple sources. Including me. Все по канонам. And since Mr. Prescott does appear prominently in the video and was responsible for the party, I have no choice but to suspend him until further notice. Whatever. Nice. See you in court. Excuse me. I think Max and Nathan need a break before we grill them further. A friend and student just tried to kill herself. They don't need this forum right now. Yes, I'm kind of devastated right now. I'd like to be with my family. All right, Miss Caulfield, please sign here to confirm what you've told us. I'll continue this investigation from there. My head is killing me. But I think I can use the Не-не-не-не-не. power. Чат вырашил, мы ничего забирать не будем. Что, подписываем? Подписываем свои показания. Подписываем. На. Well, I think we know less now than when we started. We'll be assisting the police with further inquiries. I know this has been a stressful day. I wish I had the power to change it all for the better. Ну, не ведаю, гэта будзе спойлер, не спойлер, сказаць, што, ну, кшталту мы зрабілі, напэўна, найлепшы, ну, не самы благі выбар, так бы можна мовіць, з магчымых. Кавер? Ну, відаць, не. Не бачыла. I couldn't even believe it was happening. It was literally slow motion as I grabbed her hand. And then I could feel her grabbing mine. Max,
Добра, што Кейт выжыла. Так, увогуле, візуальны стыль і музыка ў гэтай гульні. Гэта проста адвал усяго. Божухна, там учаць... Стап, у нас момант. О. Хедхампер. О. Уф. Уф, уф, уф. Значится так. Так, мы сказали Кейт, ісці да паліцыі гэта непапулярны варыянт. Мы адказалі на ейны званок. Гэта папулярны варыянт. Мы паспрабавалі застрэліць Фрэнка. Гэта вось амаль 50 на 50 насамрэч. Мы выратавалі Кейт. Вось гэта большасць гульцоў выратавалі Кейт. Блін, мяне напэўна гэта так прымусіла засумаваць, калі я праходзіла першы раз. Там была іншая статыстыка, у арыгінальнай гульні статыстыка іншая. Вось, ну, гэта ж перавыданне, карацей, там статыстыка, мне здаецца, была горш, таму што выратаваць Кейт даволі складана, асабліва калі ты гуляеш упершыню. Вельмі проста на чымсьці абасрацца. І вось, дарэчы, большасць абвінаваціла Нейтана у тым, што адбылося. Вось. Далі паказанні супраць Нейтана. То бок, мы зрабілі тое, што зрабіла большасць, няблага. Ось, больш падрабязна. Мы палілі сваю раслінку, мы дапамаглі Алісе. Блин, я не змыла спасылку на відос Кейт, халера. Ну, мы не пусцілі гэта цягнік пад адкос, што няблага. І мы не сказали, мы не спалілі Дэвіда Джефферсону. Вось тое, што мы не сказали містеру Джефферсону пра Дэвіда, гэта не мейнстрим, ні халеры. Гэта не папулярнае рашэнне. Я памятаю, што я на яго пацушыла. Таму... І тое, што мы адмовіліся ад запрашэння Ворана, таксама непапулярнае рашэнне, таму не сумуй. Не сумуй, Хедхампер, непапулярнага мы таксама нарабілі. О, гэта першае. Ну всё, атрымліваецца, працягваем. Не. Вось наступны эпізод ужо зараз хоча запусціцца, але не, мы пакуль што не будзем гуляць. Наступны эпізод. Блін, слухайце, так файна атрымалася, я неяк... Я цяпер хачу гуляць не ў Драгонагу, а праходзіць Life is Strange, ведаеце, такі файны стрым, так напружана, так цікава. Ух, мне так спадабалася, было так круто. Блін. Вельмі, вельмі круто. Як вам было?
Я рекламку читала, мабуть, там ужо ёсць реклама перадзамовы апошняй часткі, якая вось плануецца для рэлізу, але не. Ух. Ой, мне прыемна, што ні адной мне было весела, гэта дужа файна. Ух. Добранька, то давайте буду глядзець, каго мы можам зарэдзіць зараз. Блин, вельмі рэальна было класна. Я нават не ведаю, прыкра, што раней у мяне была магчымасць стрыміць і ў аўторак, і ў чацвер. Калі б у мяне дагэтуль была такая магчымасць, я б стрыміла ў аўторак Драгонагу, а па чацверах я б рабіла марафон Life is Strange. Вось, а цяпер прыйдзецца неяк прыдумляць, што рабіць, таму што, блин, а ідэя файная, таму што не ўсе гулялі вось у другую частку, не ўсе гулялі ў True Colors, а True Colors неблагая гульня, асабліва ейны бонусны эпізод. Карацей, вельмі хочацца вам іх паказаць, тым, хто не бачыў, пазнаёміць вас з імі. О, глядзіце, што у нас на выбар? У нас ёсць Шаграэль, і у нас ёсць спадарства стрымеры новенькія, якія гуляць у Майнкрафт. Давайте да іх завітаем, да новенькіх. Вось. Дзякую вам вялікі за тое, што завіталі на гэты стрым. Мне было супер класна. О, хтосьці стрыміл True Colors? Ой, круто. Мабыць. Ну я буду не супраць і яшчэ пастрыміць самой. Магчыма, у мяне нават атрымаецца, хаця не, графон будзе тады не файны, у мяне, карацей, проста ёсць вось асвятленне гэтае класнае, якое рэагуе на True Colors, але тады не будзе рэйтрейсінга усялякіх, то бок не так прыгожа. А гуля прыгожая, True Colors вельмі прыгожая, на максімалачках вельмі прыемна выглядае. Паглядзім, блин. Не хочацца саскокваць з Драгонагі, але халера, вельмі класна было б пагуляць ва ўсе часткі Life is Strange. Падумаю пра гэта, што можна з гэтым прыдумаць. Добра, ўсё. Дабранач, мае даражэнькі, дзякую вам вялікі за гэты утульны стрым, мне вельмі спадабалася, і спадзяюся, што вам таксама. А цяпер заскоквайце ў скрыначку, як котка, якая там сядзіць. У скрыначцы. Бачыце? Стоп! Вы бачыце? Ейныя вочкі-лазеры. Блин, я не магу сысці. Вы бачыце? Вы бачыце вочкі-лазеры? Вочкі-лазеры! Давайте я вам котку прынясу, і вы да яе ў скрынку скокаеце, і я вас панесу да іншых стрымераў. Так, хвилинку. Элечка скокнула з скрыначкі, але вы заскокваеце, цяпер там ёсць месца для вас. Всё, пакуль.